Так, усіх вітаю. Здароўкі. Давайте працягнем, згуляем у GTA-шку з хаос-модам. Выбачаюся, што не запускаў амаль тыдзень. Да, нават больш, чым тыдзень. Так уж сталася. Так, дзе GTA-шка? Ці-лінк? Так, ну-ка, ці ёсць нешта на экране? Я бачу гульню. Добра, тады стартуем мод і паехалі. Так, мне напрыканцы папярэдняга стрыма... Бляха, ведаеце што, давайте я крыху ніжэй. Я заўважу яшчэ на папярэднім стрыме, што сэнса нейкая занадта вялікая. Слухайце, да сапраўды, давайте, можа, хоць так паменшым. Мне здаецца, так лепей. Карацей, мне напрыканцы папярэдняга стрыма адсыпалі 1 мільён. Я думаю, што можна зараз паездзіць, паскупаць кватэры. Адзінае, што у меня на мапе пераблытаныя усе адзнакі, таму я сабе тут старонку ў інтэрнэце адкрыў, каб паглядзець, дзе кватэры-то знаходзяцца ўвогуле. Бо не ўсе з іх я памятаю, дзе знаходзяцца. Так, пачакайце. Далей... Сюды нам здаецца? Я так подумал, я вырашыў, што мы, можа, на гэтым стрыме таксама папраходзім аўташколу. Не ведаю, наколькі гэта будзе складана з хаос-модам. Але спадзяюся, нічога занадта складанага не будзе. Так, тут яшчэ быццам бы прыкладна 4 кватэры на тэрыторыі Сан-Фіера. Зараз хуценька просто пракацімся. Бо я амаль упэўнены, што бліжэйшым часам мы гэты 1 мільён страцім. Дзякуючы чату. Так, пачакайце. Давайте паглядзім, куды там далей. Куды там далей? Так, быццам бы вось тут. Вось гэта хутчэй за ўсё. Ёма. It's morbid time. Так, пачатак нядрэнны. Як сюди проїхати? Стоп, я, видать, не у той бок поехал, чи что? Бляха, не разумею, я ж... Калі на экране, бляха, один Морбіус, так увогуле не зразумела, куди ехать. Так, это что? Это стена, ці что?
Як тут арыентавацца-то? Так, не магу зразумець. Дзе кватэра? Быццам бы мусіць быць недзе тут. А, всё, я зразумеў. Так. Так, що там далей наступне? Так, ну-ка, мусіць быць недзе. Вось гэта і побач яшчэ адна. І потым нам сюды. Так, і быццам бы ўсё. Быццам бы ўсё, больш кватэру Сан-Фіера быць не мусіць. Бляха, нет, с Морбиусом на экране не так кайфово ездить. Бляха, Морбіус, дарэчы, яшчэ даволі доўга будзе. Вот не блага, каб прынамсі гэты дождж Морбіус не скончыўся. Ну і самая першая місія, мяркую, на сёння будзе місіі Вузі. З гэтага пачнём. Так, і апошняе, то вось гэта. Бляха, я нічога не бачу на экране. Так може там дождь принаймні? О, так, все, хвилина Морбіуса засталась. Так, все, это ж апошняк, як мы скупили, правильно? Так. Пытанне, дзе знаходзяцца місіі Вузі? Бо маркеры-то пераблытаныя. Вось гэта, здаецца, ці не? Ці вось гэта? Ці можа наогул вось гэта? Карацей, я не вельмі памятаю, зараз будзем ездзіць шукаць. Но без дождя, дарэчы, гэта не так жорстка выглядае. Так, ну... Гэта быццам бы не маркер з місіі Вузі. Окей. Можа вось гэта тады?
Бо коли не знайду, треба буде шукати тоді в інтернеті. Мені здається, мусить бути ось гэта. Так? Во, гэта ён. Все, знайшли. Come on, you can do it. You can do it. Kick ass, man. We're closed, Puckeye. Easy, man. I'm here to see Woozy. Oh, Місії Вузі, upstairs. до речі, зовсім не пам'ятаю. Stupid ass motherfucker. Нам, може, не так уже і шмат і засталося до кінця Сан-Фієра. Come on, you can do it. I'm Johnson. I'm here to see Woozy. I work with him. Yes, right this way. You know of the boss's curse? Curse? Nah. He's blind. Blind. But we was just racing cars last week. Yes, I know. He's blessed with unbelievable good fortune. And the triad that would do anything for him? We call him our lucky mole. Alright. I keep that in mind. Good. Нернурем, здоровки. Ну так, відомо. Локалізація це правда видатна. Hello, Carl. До речі, мені здається, у гэтай місії Вузі якраз даволі смешна будзе выглядаць, калі будзе... Так, стоп, гэта што, першы краш на сёння? Шмурэнна. Пачакайце. Блях, это ж літаральна толькі пачалі ўжо краш. Все больш і больш такіх гульняў. Ну, пакуль усё яшчэ не хапае. Асабіста мне. Але так, локалізацыя пачало з'яўляцца болей апошнім часам. Так, пачакайце, давайте стартанем наново. На папярэднім стрыме у нас першы краш быў, ну першы па сутнасці апошні, гэта пасля 2 гадзін гульні. Так, тут мы літаральна пачалі з краша адразу. Так, куды нам ехаць? Вось сюды, калі я не памыляюся. You gonna have to walk now, sucker. Дайте проехать. Нернурем, я, дарэчы, правильно вымовіў нік? Бо я не упэўнены. Правильно, так? Ну, добре. All right, come on, you can do it. You can do it. Kick ass, man. We're closed, Puckeye. Easy, man. I'm here to see Woozy. Oh, Так, upstairs. пачалі з тэлепорта адразу. Motherfucker. Як толькі кат-сцена скончыцца. Дарэчы, нагадваю, што гуляю я з хаос-модам, і раз на паўтары хвіліны ў чаце з'яўляецца на 30 секунд апытанка. Yes, І вы right можете this way. абіраць эфекты, якія будуць накладвацца ў You гульні. know of the boss's curse? Curse? Nah. He's blind. Blind. But we was just racing cars last week. Yes, I know. He's blessed with unbelievable good fortune. And the triad that would do anything for him? We call him our lucky mole. Alright. I keep that in mind. Good. Я, конечно, не скіпаю касцену, бо я таксама хочу пачытаць, бо я з беларускай лакалізацыю упершыню праходжу. Мы іх будзем скіпаць, калі будзем фейліць і нанова Hello, праходзіць. Carl. Hey, what's happening, Woozy? You know, how you doing?
Straight to the facts. I can't use your help unless I'm open with you about who I am and what I do. Let me reintroduce myself. I am the boss of the Mountain Plowboys. Nice to meet you. Likewise. Why don't you sit down? As Daidai-lo of the Triad, it is my responsibility to see that disputes are settled without damaging important business. Where I come in at? Так, We shall присели see. на неснуючие I'm about to канапы. drop in on a local triad that failed to show face at the last Tong meeting. Come with me, and you'll see how we triad settle things without recourse to unnecessary violence. All right, I'll ride with you. We'll need a ride. Mine's getting some body work done to it. All Так, right, don't trip. чекай, хлопче, дай розібратися. I need that beer. А, ми на зустрічу зараз поїдемо, так? В этих тріад. Може тут можемо проїхати? Бля, не, що я не зовсім розумію, чи можна тут проїхати, чи ні. The Blood Feather Triad have a storehouse around the block. We shall see what excuses they have to offer. Okay, so what's all this talk of business? Some small-time Vietnamese gangs have been making trouble lately. We're not sure why they're gaining any courage now, but we're nervous about the situation. This is a place. Початку Come on, 2000 it's така this way. гульня виглядала шалено круто, нават баги глядзеліся б міла. Ну, насамрэч яна і дагэтуль выглядае даволі хвацкі. Now, where's that loose cobble? Hey, what the hell you doing? Just checking the, you know, shut up, Carl. This way. Все, починається. Починає паліться, хлопче. Що не бачить Hey, нічого. what's with all these people? Where they going? Something isn't right here. We should be careful. Follow me. Так, а у меня зброя-то ёсць. Бляха, а гэта не вельмі добра. А тут можна выбраць аўто Делорен? Ну, тыпу, яго тут няма. Ну, і калі я разумею, як... Тыпу, Делорен гэта як у гэтым, першаму гульцу падрыхтавацца з фільма, так? Вузі What's wrong, ерунду, хто you усялякой lost? Need a займаецца. hand? No. Я I не was памятаю, just, каб у гульні you было know, нешта, getting ну, a feel аўто of the падобнае на place. Делорен. Stick close. Ah, we're here. This way. Не, назад... Strange, Не, так this назад... gate is Вось, usually locked. карацей, Делорен, які з Sit фільма close. першаму гульцу падрыхтавацца, гэта якраз, тыпу, з назад у будучыню. Oh, Automobile. man. Woozy. What's got you so spooked? Oh, sorry. Didn't see you lying down there. He's dead. They all are. The blood feathers wiped out? Dai-Dai-Lo, forgive me. I was too scared to fight, so I hid. Enough. What happened here? Vietnamese surprised us. Першым гульцы Cut было us all безліч down. адсылак да 80... Ну, вядома. Shit! Here they come again! Я б даже з задавальненнем паглядзеў бы з беларускім перакладам. The triads must have vengeance! Так а що ти мені прапановуєш? Страляй. Demon blood! У мене зброї немає. Так, почекайте. Your blood will run like wine! Стоп, а що такое? Hey, look out! А чому я присісти не можу? Eat this hot latent shit! Блять, ладно. Урываемся тоді. Come on, fool. Run away. You will wander as ghosts! Блях, ён свой аўтамат выраніў акурат у агонь. Gonna shoot you, Fred. А чому я присісти не могу? Так, стоп. Що за лухта? Бо я вышэй за гэта з дарогі меў ты, Юрген. Пачакайце. Гэта ўсё вядома добра. А що такое? Бег, скок. Присесці С? Блях, а што мне з кіраваннем? Чаму яно скінулася? О. То придумали присесці на С. Yeah, got a gun in your face, huh? Так, стоп, а я подобрав, до речі, зброю? Ну, певно, подобрав, я вже не пам'ятаю.
Трошкешная локализация. Да мне хоть якая, калиши. Головне, как белорусская была. Hell sewers, that was a sniper bullet! Я не супраць ні афіцыйнага перакладу, ні класічным правапісам. Галоўна, каб беларуска. What? Give me some cover! Всё? Ёптыць, не ўсё. In the car, quick! You have a problem? Так, пачакайце. Я думаю, пахадзіць яшчэ патронаў пазбіраць We got крыху. more company. Electric stimulating new game that's sweeping San Fierro. It's a non-contact contact sport. Disc in your car. You drive. I'll send them back to the sewers. Во-во-во-во-во. Так собі пачатак. Переворочвайся, алло. Да боже, да. Так, стоп, а хлопцы. Нешта не падобна, каб яны былі за нас. Так. Всё, валим. А як так, блять, атрымалася, так близко былі до конца миссии. А чаму Вузі-то памёр? Блях, ён жа ў аўтамабілі сядзеў. Ай, бляха. Бляха, шкада, зусім блізка былі до конца миссии, мне здаецца. Дзе тут Клакен Белл? У меня хп не шмат. Пчалі з фейла. Ну ладно. Я больш здзівіўся бы, калі б прайшлі бы з першай спробы. А, гэта праз мод такое кіраванне. Ну, в сэнсе, праз эфект. Ці хопіць нам столькі хп? Блін, я не ўпэўнены. Спадзяюся, хопіць. We'll need a run. Mine's getting some body. All right, don't trip. The Blood Feather Triad have a storehouse around the block. We shall see what excuses they have to offer. Okay, so what's all this talk of business? Some small-time Vietnamese gangs have been making trouble lately. We're not sure why they're gaining any courage now, but I'm nervous about the situation. This is a place. Come on, it's this way. Так, зараз Вузі знову лухтою будзе займацца. Now, where's that loose cop? Та What the пойдзем. hell you doing? Друже, не тупі, давай, Hey, пойдзем. what's with all these people? Бяжиш? Welcome to America. Ah, we're here. This way. Скіпнули, до речі, момент, як Strange. Вузя This об gate is стіну usually б'ється. locked. Stick close. Oh, man. Woozy. What's got you so spooked? Так, а можемо скіпнути, до речі, касцену? The Triads must have vengeance! На стелсі. ХП бракує. Ain't that a surprise? I got a gun. Ау! Чаму так змрочна? А мне здаецца, гэта просто тут, ну, у сэнсе, у гэтай лакацыі. You lost the wheel. Did you get it yet? Give me some cover! І падзея, дарэчы, ну, гэта ж типу Сан-Фіера, то бок... CJ, Ау! take out that sniper!
Гэта аналог Сан-Франциско. Ці ти про нешта інше? Ёптыть. Die, you motherfucking sons of whores! Hey, what was you saying? Бляха, катаемся. В УЗИ бы не забить випадково. Back off! Бляха, я тоді його, мені здається, не потраплю. Все? Ёптать, не все. In the car, quick! Сан-Франциско так само має бути сонячне. Ні, так зараз вийдемо з гэтага завулка і буде нормально. You drive. I'll send them back to the sewers. Keep driving. I'll take care of these murderous scum. Тікай. Ні, бляха. А ми-то як підпалились. That looks like the last of them. Thank you, Carl. You saved me from having to kill them all myself. Нормально, живем. Okay, let's get back to my place. Стоп, а далеко ехать? Inversion therapy. For years, we've helped patients get past their deepest and darkest fears and get on with their lives. Just listen to the. Here, a token of the Tong's appreciation for what you did today. Now that I've done it, I don't want to anymore. Incredible! But, you know, it. Найс. Так, ці їхати заховуватися. Давайте починаємо наступну місію. Hey, Woozy, my man, what's going down? Hey, CJ. Let me introduce you to Shuk Fu, Ramfa Lee. He heads the Red Gecko Tong on the West Coast. Де я не веду, мені How you здається, doing? доволі світло було. Якудза. Так. Ah Kong has sent word from Kowloon. A Vietnamese crime family, the Da Nang boys, are preparing to move to the United States. Який буде This may зараз explain рикати the замість того, cowardly як attack розмовляти. on the Blood-Feather Triad. There may be some trouble ahead. The Shifu would like a package retrieved. A courier has left it in a drop at the airport. It is most important to the matter at hand. Oh, I can do that. He is Triad? A mountain boy? No, a personal friend. Цікаво, of як mine. прикладчик та його розуміє And наогул. less likely to draw the attention Що of він the там Da Nang рикає? boys. Okay. Thanks for your support. Размовлять як сапраўдны матч? Я не размовлять як... Ой, бляха, это что? У нас такая машина разбита. Я, кроме карты, тут больше ничего не Be бачу. intelligent. Don't make a big deal out of this. О, стоп! Чекайте, не, бачу. Це сама хутка машина у гульні. Так, нам куди? Нам на аэропорт. Картина матча не надо подобно. Подобно на некий гопник. Well done. Так, для тих, хто, Brilliant drive. йомою, не так давно долучився, нагадую, що я гуляю з хаос-модом, і у гульні кожні 1,5 хвилини з'являється питанка. Ну, не у гульні, а у чаті.
Вось, праз яку вы можете ўплываць на то, якія эфекты будуць абірацца. Таму галасуйце, абірайце. Стоп, я не туды прыехаў, чакайце. Сусвет вялізны ў пачатку 2000-х гэта афігеть як уражваў. Калі шчыра, мяне дагэтуль гэта ўражвае. А, бляха, нам на другі паверх патрапіць трэба. Я пачынаў гуляць у 4-ку, я пачынаў гуляць у 5-ю, і я абодва раза дропал гульню. Я ніводнай з гэтых частак так не захоплівала, як Сан-Андрэас менавіта. Так, пачакаем, пакуль Карл спыніць размаўляць па тэлефоне. Ну, давай, дружа. Влазь. Але 4-ку і 5-ю я б хацеў прайсці. Так, а нам куды? А, нічымся здавалася, што нам у іншае нейкае месца трэба будзе ехаць. Блін, як би так ад іх адарвацца? Слухайте, неяк гэта балюча. Яны зараз разламаюць, бляха, аўтамабіль. Так, минус одни. Поехали ремонтоваться, а то мы зараз не доедем. Я спадзяюся, дарэчы, гэта спрацуе. Так? Слухайте, спрацавала, сапраўды. Яны наогул нас губілі. Хутка, вось бы ў жыцці так было. Хутка ў сэнсе мы перасоўваемся. А мне здаецца, не надта хутка. А, хутка рамантуецца. Гэта сапраўды. Что, полетели? Бляха, может дарма як это? Да, блять, ведь это был мув. Блять, навошта я гэта зрабіў? Чмуренна.
Ну, спроба не хвороба, правильно? Так, одиное, что... Нам сюда, правильно? Бляха, наново зараз треба буде їхати увесь гэты шлях. Може взяти який-нибудь автомобіль похудший. I want to be alone with my bitch. Во, байк возьмем. А так добре починалося, від всіх оторвалися. Автомобіль відремонтували. Так, стоп, я не туди кудись поїхав. Ладно, гэта насамрэч не благаеш. Мы на папярэднім стрыме... Бляха, з 6:40, да вы жартуеце. Мы на папярэднім стрыме 2 гадзіны праходзілі адну з місій. Притым не надта іх складана, просто не фарціла. Так, а я туды еду? Не туды. Ё-моё! Так. Та місія так складана, так я ще 6:40. На байку завсёды кайфовік, ну, катацца, чым на аўто. Ён нашмат больш хутчэйшы. Слухайте, цяпер за нами палююць не толькі бандыты, але яшчэ і паліцыя. Бляха. Як няёмка атрымалася. Мы, короче, зараз зробім тое ж самае, поедем, перафарбуемся. Стоп. Бляха, як не ў час вы мяне тэлепартыравалі. Давайте хлопцаў тады заб'ем. Якія за нами ганяцца будуць. Чаго тут стаіш у вуглу? Мы хацелі дапамагчы? Насамрэч, тыпу, атрымалася нават лепей. Тут галоўнае, правда, у танкі не ўразацца. Бо мы ж зараз даволі хутка пазбавіліся ад гэтых, ад матацыклістаў. Ой, бля! Так і дзверы не патрэбны, і багажнік не патрэбны. Это ўсё не патрэбна. Стоп, вы что зрабілі? Бляха, не-не-не. А угнать танк я не могу. Стоп, пошакайте.
Я крыху заблытаўся ў гэтым перавёрнутым свеце. Угнаць танк не магу, мне трэба вось менавіта гэты аўтамабіль. Так, ладно, зараз ад паліцыі прынамсі пазбавімся. Куды нам ехаць? Так, як тут хуценька так? Я просто нічога не разумею ў гэтым адлюстраваным свеце. Всё вельмі нязвыкла. Так, пачакайце. Так, нам налево ці направо, я не разумею. А, вось, мост. Нам у бок моста трэба. Божухна. Кармагеддон прикольный эффект, але надто небяспечны. А, ўсё? Давайте тады паядзім, каб ХП падвысіць, і паедзем захаваемся. What would you like, sir? Дайце што-небудзь смачнае. О, давай. Nice and cheesy does it. Watch it, it's hot. Ну, гэтым разам даволі добра пакуль атрымоўваецца. Бляха. А ёсць аўтамабіль, які не ўзрываецца? Мне на чымся даехаць трэба. Боже, хто што хоча. Catalina, is that you again? А, гэта прыдурачная званіць. Dude, give me that problem. Так, куды тут можна праехаць, захавацца? Даць сюды, я якраз блізка з місіяй. Inbreed makes you dumb, huh? Китхайпер, здорово. Бляха. Вітаю. Сядай, будеш удзельнічаць у гэтым хаосе. Бачыце, зноў весела, да і як заўсёды. Хто, зноў Каталіна? Hey, Caesar. А, Caesar. Yeah, leaving San Fierro, right? Right, but they're using bikes, CJ, and they go cross country. Not right now. I gotta check into some shit. Заходь, пакуль не ўзарваўся. У нас, дарэчы, даволі неблагі пачатак. Мы ўжо 2 місіі выканалі. За 47 хвілін.
Але як уже казав, ну, на папярэднім стрыме у меня дагэтуль амаль мільён. І я, дарэчы, тыпу, стрым пачаў з таго, што я паездзіў. Ой, блядь. Так, ладно. Пачаў з таго, што я на пачатку стрыму скупіў усе кватэры. Правда, давялося загугліць мапу адмысловую для Сан-Андрэаса, бо у меня ж усе адзнакі на мапе былі пераблытаны. Каб можна было паглядзець, дзе гэтай кватэры хоць знаходзяцца. Бляха, чакайце, куды нам трэба ехаць? Сенвіль, вітаю. Тихетхапер, ты гэта да таго, што трэба мяне пазбавіць гэтага мільёна. Ці ты гэта маеш на ўвазе? As honored as I am to share my home with you, we should lure these lizards out into the baking sun. We will follow Сядіть, you. The крахтіть. Da Nang boys are watching this apartment. As soon as we leave, they will attempt an assassination. Hey, what's the big deal? Why don't you cruise on out of here, lead them to a place quiet, and cap they flat asses? No offense. Мы ж не ведаем, що там будзе наперадзе. Якія эфекты? We find you funny. Можа, адзін з бліжэйшых будзе банкрот. As long as they think Mr. Farley here is in the back, they'll follow me wherever. After a while, you can come out safely. Simple. Amazing. Your На папярэднім success will be rewarded, стрыме была Mr. поўная Johnson. жуда напрыканцы апошняя гадзіна, калі мы выконвалі місіі Zero. Это що такое? А чаму гэта так дзіўна выглядае? Типу, першыя там две місіі Zero былі яшчэ, ну, больш-менш не надта складана, але апошнія. Так, я уже памятаю з папярэдняга стрыма, што Pass Current Mission гэта не заўсёды насамрэч, што місія пройдзена. Типу, тут ёсць пэўная імавернасць. А ніякай гарантыі няма. Нешта мне падказвае, што насамрэч мы місію не прайшлі. Стоп. Бля, как это... Гэта менты былі. Блях, яшчэ і так шмат, божух. Спадары паліцейскія, я не бачыў, што гэта вы. Вось гэта хуткасць. Не ведаю я, чым гэты аўтамабіль класны. Выглядае ўсё вельмі дзіўна. Так не мусіць быць, мне здаецца. Я думаю, не вытворца аўтамабіля, але выглядае дзіўна. Лепей за Феррары? Вось так? Ой, бляха, Феррары. Ёптыця, як... Не бачна ж цяпер нічога. Багаў шаленая колькасць. Бляха, адзін з вашых багаў зараз мяне заб'е, As дарэчы. honored as I am to share my home with you, Так, заставку мы паглядзелі, правильно? Паехали. Я ж туды еду, правильно? Так, правильно.
Да скокнем? You wrecked my shit. Так можно дах машины подрапать, мне здається. Місія, до речі, не складана, але доволі довга по часі. What you on? Як ён увогуле едзе ў такім стане? Ну, гэта не ведаю. Граві-рухавік які-небудзь. Ці што-небудзь, блядь. Нават у меню гэта гаўно ў такім выглядзе. Стоп, я... А, я крыху не ў той бок паехаць, ці што? Гэта не говно, гэта дапамога. Так, выбачаюся, выбачаюся. Не меў рацыю. Бляха, не-не-не, тихо. Яшчэ чаго не хапала. Стоп, там танк стаіць, адкуль? А, трафік из Ріно? Блин, гэта, дарэчы, не вельмі добра. Хаця, магчыма, на вось гэтых дарогах і не сустрэнецца аніводнага танка. Тому можа мы ў бяспецы. Не сустрэнецца, ведаеце што? Неяк даволі хутка адарваліся. Angel Pine, сімпатычны гарадок. Ну, мне здаецца, там ёсць і сімпатычны. Больш, чым Angel Pine. Бляха, мне неяк сыкатна, бляха, ехаць, калі побач стаяць танкі. Такое адчуванне, нібыта гэта па маю душу. Так а што, за намі нават ніхто гнацца не будзе, ці як? Не, я як быццам бы не супраць, мне так нават спакайнее. Бляха, ты що робиш? Ви бачили? З такое треба правий кіроўца адбіраць адразу. Слухайте, ну все, быццам бы доехали.
Tell you what, weren't the 70s great? I mean, you could bang anything you wanted, take all Hey. the drugs you wanted, smoke, Mr. drink, Johnson, and hate it's the Guppy. country. Are you okay? What's happening these days is a disgrace. Yeah, it's nothing. They I took mean, the bait people like aren't protesting morons. anymore. Nobody can get Mr. good Grandpa lewds. Lee, get And out rock all right? bands don't wear good makeup. Yes, Woozy has taken him to safety. Thank you. Cool. I'll see you later, man. А, дарэчнізаваць гэта гульня няка альфа-версія. Гэта версія нават літр не мае. We're all a little foggy in the head. Be careful out there. Гэта версія, як распрацоўшчыкі першапачаткова запланоўвалі гэтую гульню. Вось менавіта ў такім выглядзе. Так, можа, адразу захаваемся? То есть заўсёды баюсь гэтага эфекта, які заладоўвае гульню з апошняга захоўвання. Не хочацца прагрэс страціць. Так, мы туды едзем? Ну слухайте, сёння пакуль што шансуе. Да ёптаць. Somebody gonna be mad at you for screwing up Ну their што гэта ride. за свінства? Ну вот хто так робіць? Ой-ой-ой. Заладоўвае, так і запішам. Алян, здароўкі. Ты як? Як маешся? Дык заладоўвае, так я ж... Ну тыпу, быццам бы ўсё правильно сказаў. А, я бачу, што ты мне адказаў, дарэчы, у гэтаму вісперы. Я пачытаю крыху потым. Я зразумеў, добро. If you're planning on heading out to the beach this weekend, don't bother. It's really not that interesting. Sand, sun, a lot of nonsense about sunteens. Go out to a nightclub, drink until you puke, and act like a goddamn American. You'll know, Private Rock Radio. Майстэрства кіравання, бачылі? Today, we will be planting 20 million trees. Яшчэ і колы ўсе прабілі. Здаецца, трэба мяняць аўто. Так, що у нас там далей? Ну, хутчэй за ўсё далей місіі вузі. Я не памятаю, сколькі іх увогуле. I think yes, You bastard, get off! Давайте подрыфтим крыху. Наваливаем крыху боком. Так, прабачце. Гэта не было запланавана. Зноў суіцыднікі нейкія пад кола скокаюць. Так, сёння не магу больш на гэтым гаўне ехаць. Hi, dude. Fuckhead! I need something taken care of. What? Hey, man, quit trying to distract me. How are you in the water?
What you mean? Can I swim? Yeah. О, Can you swim бляха, well? зараз гэта No, місія I будзе. can't. Shit! Вось на ёй, мне здаецца, мы шмат часу правядзем. How you do that? Такі смех. Пацешны. Так, стоп, пачакаць, не зразумеў. I need something taken care of. А што толькі што здарылася? Hey man, quit trying to distract me. Пачакайце. А чаму я місію не магу стартануць? Алло. I need something taken care of. What? Hey man, quit trying to distract me. How are you in the water? What you mean? Can I swim? Yeah. Can you swim well? Я плаваць не No, ўмею. I can't. Shit! Man, damn! How you do that? Трэба навучыцца лепш плаваць. Брах, мне падабаецца, як Вузі смяецца. Ну, паехалі тады вучыцца плаваць, я не ведаю. Roll out of here, now! Come on! Так, дзе... Ну, давайте... Так, ну я спадзяюся, тут можна будзе забрацца і ў воду, і назад. Так, давайте что-нибудь возьмем больше худшейшее. Make this work for yourself. Так, зараз поедем, будем плавать. Так, добра, тут можна і залезть у воду і назад потім. А як ныраць? Я нежно не поглядел, что мне хп-то зусім няма. Трэба осторожным быць. Давайте вы мне лепей эффектом накидаете вось гэтай лун capacity, як яно там. Так, я бачу, вы уже пачалі ў мяне забіраць грошы. Ой-ой-ой. Просто, а колькі нам так спатрэбіцца плаваць? Тут, дарэчы, ёсць таксама эфект, які вось гэты, ну, тыпу, як памер лёгкіх доўга. Ну, блин. Давайте сапраўды, карацей, гайс, калі там выпадзе эфект, які можа палепшыць, ну, тыпу, ёмістасць лёгкіх Карла, давайте абярэм яго. Каб не марнаваць час. То мне здаецца, нам нават один раз не прокнуло, ну, типу, павелічэнне ёмістасці. Та ж колькі ныраць-то трэба будзе. Ну, будем плаваць, а што рабіць? Вортекс гэта добра, але гэта не зусім тое. Шмат, блин, ну... Гэта мяне не надта радуе. Я яшчэ так на мяжы, бляха, плаваю. У меня хп зусім трахец.
Я выплываю, калі застаецца... Бляха, мне цягліца павысілі. Ну, тыпу, як ёмістасць, але мне не гэта патрэбна. Карацей, я выплываю, калі вось гэтага кіслароду застаецца зусім няшмат. Так можна аднойчы не паспець. Ну, мне здаецца, уже мусіла, ну, прынамсі, хоць адзін раз, тыпу, прокнуць павелічэнне. Во! Ёмістасць лёгкіх павысілася. Гэта хопіць, ці трэба яшчэ плаваць? Хто ведае? Колькі нам патрэбна такіх павелічэнняў? Палова? Да не, да ты жартуеш, палова. Мы ж 2 гадзіны тут будзем плаваць, у такім выпадку. Не, я спадзяюся, не палова. Можа, пару разоў якіх. Дарэчы, ніколі не плавайце, калі вы п'яныя. Гэта небяспечна. Ой, бляха. Я увагу на чат адцягнуў, не заўважыў. Як кісларод скончваецца. Я не ведаю, давайте 2 разы, карацей, зробім. Калі не хопіць, тады, ну, тыпу, вернемся сюды, яшчэ паплаваем. Бляха, так экран трасецца. А самае непрыемнае тое, што мне ў любы момант эфектам, які рандоміць статкі, могуць увогуле змяніць, ну, тыпу, як аб'ём лёгкіх. Я магу проста тут у дурную плаваць увесь гэты час. Не, я сапраўды спадзяюся, што яны зрабілі, ну, так, што трэба тут просто крыху падвысіць аб'ём лёгкіх. Што тут не трэба мільён гадоў плаваць. І можа нават лепей захавацца пасля вось гэтага. Ну, сялякі выпадак. What is this place? The mirror dimension. Прыгожа. Дно, дарэчы, таксама ўсё перакасаёбіла. О, всё. Карацей, паехалі захоўвацца. І паспрабуем зноў пачаць місію. Hey, Caesar, the Yay leaving San Fierro, right? Right, but they're using bikes, CJ, and they go cross country. Not right now. I gotta check into some shit. Так, дзе можна захавацца?
Башка вже починає болеть від гэтага ефекту. Алло! Дайте автомобіль хоч який-небудь. Bitch. Шмуренно. Позерський, здоровки. Вітаю, вітаю. А ми тут, до речі, виконуємо місії в УЗі. Притым, ну, больш-менш даволі паспяхова. Давайте поглядзім, можа зараз можна будзе стартануць місію. Да ёптыть. Дайте яшчэ крыху прамотаем. What you doing, man? Баласы. Вы что тут забыли? That's very kind. О, все, быццам бы хапаю. Hold on. You trying to tell me you can't swim? Seriously, when I'm in the deep water, it panics me. Plus, I'm terrified of eels and squid and seaweed and... Okay, dude, see, I know you're just trying to make excuses now. Look, CJ, I need someone from outside the triad. Не, ну who I CJ can приколист, trust. до речі. Він же ведає, що типу, Alright, що so в let me УЗі get this сляпи. You want me to swim around in dirty dock water, dodging little brown jelly beans and Слухайте, ведь мені вже починає напружувати ось гэты знешні вигляд Карла. You're so negative. Треба ў яго нешта перапрануць. Гэта мне адным з апошніх эфектаў, які мяне знешнасць зрабілі. When I was a kid, swimming off the Santa Maria, I once got a condom stuck to my face. Ось гэта гісторыя. Hard like that stays with you for life. Believe that. I have a confession. З вами такое здаралася падчас плавання? I'm blind. No shit. Yeah. Although I've trained my other senses to a point where you wouldn't notice my Бляха. handicap. Цікава, ці будзе тое, што ён вы яго зрабілі тлустым, уплываць на яго хуткасць перасоўвання ў вадзе? Don't beat yourself up about it. Look, I'll do it. Мне здаецца, што будзе. One last thing. You do know that I'm black, right? And not Chinese. I'm blind, Carl, not stupid. Я б, до речі, по голосу здогадався б. Что Карл не китаец. Так, нам... Куды? Нарешті повернули галоўного героя форму. Блях, машина нават у гару не хоча ехаць. Уяўляеце, колькі ён важыць? I don't need that. Зараз, дарэчы, паглядзім, ці хопіць нам такой колькасці насамрэч.
Ну, я маю на увазі об'єму легких. Так, і кольки ми не будемо спішатися ще 45 секунд? Ну, може, у воді гэта і не страшно? Зараз поглядим. Нік ён тихо нырнул. Тут мусила полова воды вылиться. Была опция выконать миссию, але я натиснула не туды. А что ты натиснула? Что ты обрала, до речі? Каб я стал гэта... Каб мне ездить спешала отец. О, так, не, почекайте. Чекаем 15 секунд, бо он не збирається плыть. Под водою. Так как это автомобиль поставили? О, все, хуткость заявилась. Алло, что такое? Бляха, там автомобиль. Ёпты, зараз же загинем. Слухайте, мне здаецца, автомобиль перашкаджае плысці нормально. Так, ну неяк атрымалася. Падбяры нож на дне пячоры. Мне не цікава, а хто туды паклаў гэты нож? Можа, ён лепей за мяне бы выканаў тады місію? Блять, стоп, мы выныруем. Слушайте, нечто не подобно, что мне хопить объему легких. Яно все одно не спрацавала, бо ты у той момент не быў на миссии. Ну, до речі, так. А чому він так повольно пливе? Блях, я зараз загину. Алло. И он такий тлустый, что не пролазит тут нигде. Выныривай. Да не, ну харе. АМГ. Можно перелезть. Слухайте, я боюсь плыть туды. Мне здаецца, я загину. Вертаемся на... Стоп, а вертаться назад-то не атрымаецца таксама. И он праз гэтую пячору не проплывае. Он, видать, там свою тлустую сраку и цепляется. Блях, ну не ведаю. Ну он не плыве наогул. Поглядите, что за жуда. Ну что такое? Чему он не плыве? Так, все, гамон. Слухайте, а что робить? Не, почекайте. ХП не не, поменьшается. Все, мы загинули. Поехали, заховаемся, попробуем еще раз. France,
Бля, мы теперь мышкой керуем. Ненавижу этот эффект. Don't make me bust your ass for that. Башать, я мышкою керую. Як атрымоўваць. Так, на миссию нас зараз не пустят, там 20 гадзін патрэбна, так? Слухайте, а якія у нас варыянты? Блин, ну мне дакладна трэба неяк вагу тады сагнаць. Мне здаецца, гэта ўплывае. Ну, паглядзіце, ён нават... Ну, што гэта такое? Он прабежаў 10 метраў і стаміўся. Можа паехаць у гэты... Блин. У залю, крыху патрэнецца. Так я не зусім памятаю, дзе яна знаходзіцца. Не, сапраўды, тыпу, ён не пралазіць праз гэтую пячору, калі плавае. Я магу, вядома, паспрабаваць яшчэ раз, ну, прайсці. Але выглядае так, што зноў не атрымаецца. Бля, хутчэй бы гэты эфект з мышкаю закончыўся. I'm big, but I ain't too slow, okay? Я адыходзін, табе накідалі паплаваць. Тыпу, я крыху паплаваў. Бля, арыштуюць же зараз. Что отбывается? Алло, дайте проехать. Так вось, короче, я крыху поплавал, павялічыў аб'ём лёгкіх. Але мне такое адчуванне, што гэта, ну, не хапае. Я один раз паспрабаваў, тлусты сіджай, бляха, ледзь праплывае праз гэтыя пячоры. Таму ёсць пэўная імавернасць, што мы зараз зноў загінем. Трэба палова. Тыпу, мне здаецца, хапіла нават бы меней. Адкуль ён так вылецеў. Але праблема ў тым, што тыпу праз тое, што ён тлусты, вось тут сапраўды менавіта праз гэта не хапае. Калі б ён быў худы, мне здаецца, хапіла бы, ну, і столькі, колькі ў нас цяпер. Дайце паспрабуем, можа тут усё ж такі можна недзе пералезці? Я просто не ведаю. Што такое? Так, мы выжывем? Я спадзяюся. А чаму ён загінуў? Блях, ён же ў ваду прызямліўся. Що за лухта? Не, мы не будем в этом удельничать.
Ці може я упал там, ну, типу, об скалу долбанулся, ці что? А вось, до речі, і починаються складаності перші. За сьогодні. Я маю на увазі з гэтай місії. Як він пригоже бегає, блях. Не, гэта жудасно. Погляди на гэта. Ну що гэта такое? Ладно, ведаеце, што можа нават наступным разам. Типу, я не буду, калі зноў загінем, я не буду ад бальніцы ехаць. Мы заладуемся, ну каб просто час не губляць. З іншого боку, кожен раз, коли ми плаваємо, у нас, по ідеї, павялічваецца аб'ём лёгкіх. Гэтыя ножки, табе падабаецца? Вось гэтыя ножки, KFC-шныя. Мне здаецца, я ўсё ж, ну, не паспрабаваў, не знайшоў некую магчымасць, каб, ну, выпрыгнуць, ну, выскакнуць на якую-небудзь скалу. Мне здаецца, гэта ўсё ж можна зрабіць, каб не плыць увесь гэты шлях. Адзінае, што нам усё адно давядзецца за ножом ныраць. Калі бяжыць вельмі падабаецца. Такі ўжо дзе прыгажун, конечно. Можа, гэта ўсё ж можна неяк абмінуць? Пачакайце. Можа, я ўсё ж магу недзе заскокнуць? І куткі, здароўкі. Дзякуй за рэйд. Гайс, можа, вы ведаеце, можа, тут ёсць нейкі шорткатыдж? Може, недзе на пачатку. Не хачу ныраць, мы зноў загінем зараз. Во, глядзіце, што прыдумаў. Стоп, блях, ён такі тлусты, што не скокае. Слухайце, магчыма, у нас была б, ну, можа, у нас бы атрымалася, але некалі ён тлусты. Не, не даскоквае. Давайте, може, тут спробуем. Не хочу плысці, бляха, загінем зараз. Ну, заскоквай. Краце, давядзецца ныраць. Так, ну тут атрымалася. Сиджей, заскокни, може, тут. А?
Давай. А что такое? Ну, давай. Блядь, я не хочу плыть, я зараз знов загину. Давай, выныривай. Ну, худшей. Ай, божухна. Так, може гэта апошні тоннель? Стоп, не, треба вынырваць. Не, ну мне не хопіць. Да ну, вы жартуеце. Гэта не атрымаецца. Бляха, ну вот я бы тут залез бы насамрэч. О, стоп, атрымалася. Ты нават не даў яму аддышацца? А, ён тыпу не мог плыць, бо ён стаміўся? Я просто нават не заўважыў гэта. Так, нас быццам бы ніхто не бачыць. Можа аплыць іх увогуле, тыпу, з гэтага боку. Ё-маё. Мне зараз вочы выцекуць. Стоп. Яны прям перад намі? Блях, я іх ледзь бачу. А, стоп. Я придумаў. Мы ж, дарэчы, можам крыху ХП падняць зараз. Так? Зараз у Клакенбелл пойдзем. Я все одно просто нічога не бачу, што тут адбываецца. Вага ні пры чым? Не, ну як ні пры чым? З іншага боку, мы яму не дапамагаем яе скінуць. ОМГ, бо зараз мы пойдзем яшчэ больш павялічваць вагу. Блях, нарэшце гэта скончылася. Так, ведаеце, што мне здаецца? Хутчэй будзе дайсці. А, все, эфект скончыўся. Пашоў ролеплей. Я б насамрэч быў бы рады, калі б вось на гэтым месцы можна было б захавацца. Каб нанова не плыць. Я зараз столькі з'еў, мне здаецца, я яму нармальна так вагі накінуў. А як яны мяне бачаць? Стоп. Ведаеце, што вось што я прыдумаў? Мы іх зараз усіх аплывем, і ўсё будзе добра. Не, машина мне не патрэбная. Тут
Тут асабліва ёй не пакарыстаешся. Ё-моё. Так. Не ўпэўнены, што я туды, куды трэба, еду. Плыву то бок. Бляха, я лухту, дарэчы, зрабіў. Мне ж з іншага боку патрэбна падплысці. Штарміць жорстка. Блин, яшчэ 8 секунд гэта працягнецца. Всё, нарэшце. Добра, што тут прынамсі няма абмежавання па часе. Слухайце, а чаму я ў лодку не сеў ды не даплыў? Вось што я падумаў. Мне здаецца, можна было нашмат прасцей гэта зрабіць. А я... Нехта страляе, ці што? Так, нас ніхто не бачыць, усё добра. Адзіна, што гэта ультра павольна ўсё атрымоўваецца. Всё, нарэшце. Для гэтай місіі, дарэчы, спатрэбіўся бы гэты пісталет з глушаком, але ў нас, на жаль, яго няма. Ой. Ой. Неяк няёмка атрымалася. Ой, не, ну толькі не ў дадзены момант. Да блядь. Как складана з перавернутым кіраваннем. Стоп, пачакайце, мне трэба мышу развернуць. Во. Стоп, а як присесці? Божухна. Карл, развернись у іншы бок. Ды забіты яго. Всё? Так а як присесці-то, я не разумею, пачакайце. На shift скокаць. Alt. Стоп. Ён за мною стаіць увесь гэты час, а як я яго не заўважыў? Да божухна. А ты біць будзеш? А. Гэты эфект скончыўся. Бля, да што такое, алё? Ды разверніся ты. Бляха. Ды забіты яго ўжо. Ай, божухна. Мо скокнуть? Куды скокнуть? Не, не скокаецца.
Я спрабаваў, типу, не наскок. Ой, МГ, бляха, як складана. Вы б толькі ведалі. Бляха, гэты эффект яшчэ вельмі доўга будзе. Так, стоп. Я крыху, ну... Только я хотел сказать, я крыху приноровился. Меня ледь не забили. Бляха, зараз зноў KFC поедем есть и каб ХП обновить. Я не ведаю. Ой, дайте я отпочну, бляха. Які жах, як той клоун з ДБД? Мілта Юргена, що таке ДБД? Ой, не, блях, і так було не вельмі-то зручно кіраваць. Так, мне ж там, певно, буде з кимсь треба биться, правильно? А, стоп, я типу, все, я бессмертный. Поехали. Натисни Enter. Натисну. Все? Треба вибиратися, чи що? Ти бить будеш, чи як? А чому Сіджей не б'є? Глядзіце, як хутка він гэта робіць. Гэта, правда, крыху дзіўна выглядае. Ладно, все, хопіць. Гульня, дзе 4 чалавекі выжываюць супраць аднаго гульца-забойцы? Блин, ну я не ведаю. По-моему, у дадзеным выпадку... Стоп, гэтая лухта скончылася. Мне здаецца, у дадзеным выпадку я ахвяра, а не забойца. Так, я... Стоп. Я заблукаў. Бляха, зараз скончыцца гэты клёвы эффект. Што я бессмяротны. Так я не разумею, куды ісці-то? Там один из манов таки самый тлустый клоун. Мне не падабаецца, что вы называете меня тлустым клоуном. Я разумею, что не мяне, а Сіджея. Это не меньше. Стоп, гайс, а куды ісці-то, ёптаць? Я не разумею. Я не у той бок пайшоў, ці што? Влазь? Стоп, а это хіба не тая миссия, где потребно... А, это не той корабель. Я зразумеў. Там же яшчэ одна миссия ёсць на корабле, я забыл зусім. Глядите, вон хлопцы у паветры стаяць. Стоп, у іх там один загінулы, глядите. Стоп, бля, яны стреляют. Нет, потым поглядите. Да боже. На гэтым же миссия скончыцца, правильно? Все? Во, глядите, у іх там хлопец ляжыць мёртвы.
Добре, побачимо. Що побачимо? Тільки то ти розвітуєшся. Типу, побачимося. А, ти хлопців? Ну, побачили, побачили. Божух, ну гэта фейковий телепорт. Аж ну отлягло. А, стоп, я автомобілі не бачу, ось у чим проблема. Ё-моё. А что такое? Сонік, ну. Почекайте, куди нам треба? Так, ну гэта прынамсі не апошняя місія в УЗі, з таго, што я разумею. До речі, мне пакуль просто шансуе, ці вы не абіраеце эфекты, якія мяне бы тэпалі у іншае месца. Right, but they're using bikes, CJ, and they go cross country. Not right now. I gotta check into some shit. Бо калі падчас гэтай місіі вы б мяне тэпнулі, а не напрыканцы, як вы зрабілі. І то з фейкавым тэлепортам. Гэта было б, конечно, поўны гамон. Бо місія максимально неприємна. Woozy, my man. CJ, you caught me on my way out. Business? This is the big one. This is the one that is going to seal my place. Я не in the помню, до Red речі, Deco эту Tog. миссию. But something's come up, and I gotta sort things out myself. Excuse me. Little Lion, what's the news? Damn! Why today of all days? Okay, shit. Take Guppy and go check it out. Trouble? The Da Nang boys are arriving today on a container ship. Little Lion's gone to check it out. I really gotta go too. Hey, man, Добрих look, телепортів не during the дають? trip, I'ma handle Як мені this вас shit, шкода. alright? Thanks, my friend. Your help and friendship has been invaluable to me. Thanks, man. What are other guys? Oh, they're getting a helicopter to do a couple of flybys of the ship. Look, if everything goes well, I'll call you in a week or so and invite you to my new spot. Ні-ні-ні. Hey, CJ, what are you doing here? Так, будемо зараз узлітати вниз. I thought I'd go with you. Well, we ain't rolling. Whoa, early. Strap in and strap up. Ё-моё. Where we headed? To the boat. It's moored out in the bay. Oh, yeah, I see it. You better lock and load. They'll be on their guard. Ну, стрелять не так зручно, я вам скажу. Holy fuck! They're gunning for us already. I see them. They're all over the containers. Бляха, я в задовольнение бы позабивал бы их усіх, але мені не отримовується. То проблема просто у тим, що чим більше ти заб'єш, Where? Which side? тим менш потім спотребиться забивати, коли We're going down. залезти на корабель. А чому місія провалена? А, мене копи схопили, окей, я зрозумів. Give me that bike, Pee-wee. You're brainwashed.
Да харе меня тэпать. I bet I ain't used Насамрэч свой гелікоптер збілі. Не, так это так. Збіць-то збілі. Стоп, давайте гроши возьмем. Але гэта мы перажылі. Таму вінаваціць магу толькі вас. Woozy, my man. Так, гэтым разам мяркую будзе крыху лепей. Where we headed? To the boat. It's moored out in the bay. Oh yeah, I see it. You better lock and load. They'll be on their guard. Lock and load. Holy fuck! They're gunning for us already. I see him. They're all over the containers. I got him, man. Right in my sight. Hit those Danang bastards. Знов? RPG! RPG! Where? Which side? We're hit! We're going down! Brace for impact! Невже гэта спрацуе? Блять. 2 разы запар. Яшчэ і тэлепартыравалі на кар'ер. This shit. Time's up, asshole. Ну що, як лічыце, якія шансы, що у нас атрымаецца ўцяшы? Мне насамрэч спатрэбіўся бы самалёт які-небудзь. Самолет, мне здаецца, ёсць недзе тут. А, 8. Сидже, давай хусенько, бляха. Да что ты робишь? Давай, заскопай. Так, я ще на нас тепер полює, бляха. Самолет некий. Так, полет не отрымался. Я десь що треба було насамрэч адразу загінуць, каб гэтай лухтой не займацца. Ой-ё, а чаму так далёка? Блин, это весь шлях теперь ехать-то назад. Як тут худшей? Так, мне наоборот, мне назад треба. Танк будет довольно марудно. Я схуднел? О, до речі. Хто телефонує? Не ведаю, хто телефонує, не поспів отказать.
Так, який мне бок? Блях, я все никак не могу запомнить. Ось так одійдеш на хвилинку, ну. А ё-моё. Я думаю, чему у меня хп поменьшается? И куда меня тэпни? Назад? Там, где я и был? Отшмуренно. Так, а тут есть где похавать? What's up? The cash is leaving Los Santos again. Gonna have to let this one slide, man. Got too much shit on my plate. А, вонь, бачу. Короче, в ближайший час мы будем есть и пиццу. Раней прыгажейший был. Бляха, вы, до речі, ведаєте, що треба все ж... Ой, чекайте, хп поменьшается. Давайте, нехай яшчэ крыху по... Час промотаем. І поядим. Треба його перапрануть. Я б гэта і сам зрабіў, але праблема ў тым, што... Я не разумею, дзе знаходзяцца крамы з адзеннем. Простое, што ўсе маркеры пераблытаныя. Я, калі што, нікуды не поеду, я буду ў кафе тусіць. Яшчэ секунд 45. Пакуль не ведаю, пап'ю чаго-небудзь. Так, чакаем. А что такое? Чаму хлопцы памерлі? Хто мне ежу прадаваць будзе? Все, крышечку засталось. Ты нормально себе поводишь-то на кухне? Дайте что-нибудь больше съестное возьмем. Во. І вось маленькую порцию яшчэ. Все, мяркую, гэта хопіць. Hey, Caesar, the Yay leaving San Fierro, right? Right, but they're using bikes, CJ, and they go cross country. Як поменшенную гравитацию все лёта. Не хочу. Not right now. I gotta check into some shit. С поменшенную гравитацию гэтым и форсфилдом. Блин, мне что... Бегший увесь гэты шлях. Слухайте, ведаеце что? Пакуль у нас ёсць грошы. А давайте крыху... Зробім ставку. Дзіцячая нечаканасць. Мне падабаецца назва. Давайте поставим на дзіцячую нечаканасць. Так, выбрать L-Shift. А колькі я могу поставить максимум? Давайте 300 тысяч попробуем. Так, нешта мне здаецца дзіцячая нечаканасць. Глядзіце, глядзіце, зараз мы вырываемся наперад. Хто пераможа? Блядь, ну не дзіцячая нечаканасць, дакладна.
Мінус 300 тисяч. Спробуємо отыграться, а? Як лічиться? Так, хто гэтым разом? Нястрымны гомій. Гений Watch Кадран. Давайте Гений Watch Кадран. Так, это мы поставили 300. Каб отыграть 300, нам потребно принамсі 150. Правильно? Стоп, не. Неправильно. Нам потребно знову 300. Коні так само, до речі, на 0,5х хуткості скачуть. Бляха, тройка ніяк набирає ходу. Ну, ми вже доволі моцно оторвалися від усіх. Так. Ну, гэтым разом быццам бы перамога. Так наша лошадь нешта не скача наперад. Блядь, зараз проиграем знову. Не-не-не-не-не, блядь. Божухна. Все, ладно. Так, стоп. А чому мені... Лол. How are you? I am under the water. Гайс, там же было, типу, 10 до 1. У нас теперь 3 миллиона. Мне потрібно, каб форсфілд скончився, каб нарешті уїхати. Так, прямо і налево, добре. Не паўторвайце, гэта в жыцці так, все так. Азартны гульнік гэта дрэнна. Гуляйце ў іх толькі ў іншых гульнях. То бок у відэагульнях. Такого ты яшчэ не бачыў? Ты ў сэнсе вось гэтых тэкстур кастомных? Блядь. А что такое? Чему все взрывается? До речі, картинка на стриме не пошла разваливаться. Поставив некий дивный текстурпак. Это вы, до речі, поставили. Я тут не при чим. Ты не будешь ведаць, які шанец упусціў, пакуль не зробіш стаўку. Гэта мае сэнс, дарэчы. Нешта ў гэтым ёсць, у гэтай філасофскай думцы. Я ж забыў, дарэчы, якую мы місію зараз праходзім. Так, бачу лодку, давайте. Ведаеце што? Нішто сабе ты скокаеш.
Та бляха, да ви серйозно? А де лодка? А шмуренне ТП, а де лодка моя цяпер? А, вунь яна. О, гэтым разам атрымалася. Мне здаецца, пакуль не зробіш 100 ставак, не даведаешся, ці ёсць у цябе залежнасць ад гульняў. Так, запаркаваліся. Keep your hands to yourself, dude. I swear. That's my ride. Я ў гэтай гульні магу і з заплюшчанымі вачыма ездзіць. Стоп, а куды нам? Давайте спачатку захаваемся. Симулятор Вуді, ну. Ну, Вузі, то бок. Так, стало лепей. Ситуация. Паттерн на даху такі аднолькавы. Выскоквай. Так, а як бяспечна спусціцца? Ачмурэнная лесвіца. Вось і карыстайся потым такім, ну, пажарным выхадам. Give me that fucking feel. Да, блядь, я ж толькі даехаў, да вы сур'ёзна. I've said it before. All you need to get through this life is a little patience and a speedball. Гучыць як опцыя для ідэі для, ну, типу, як за накрыўкі зрабіць? Гуляць заплюшчанымі вачыма? Ідэя цікавая. Ці будзем мы спрабаваць, я не ўпэўнены. You a dickhead! Аж мурэнна, блях, я толькі ўзлецеў, ужо ракета прыляцела. Так, ведаеце што? Трэба змяніць транспорт. Стоп, мне здаецца, я его, блядь, пашкодзіў, калі... Так, все. Гамон, карацей. Ёсць спідраны з заплюшчанымі вачыма? Сур'ёз... Бля, не, да вы сур'ёзна. Мы ж толькі адсюль уязджалі паўгадзіны. Пістос. Чаму неба такое ружовае? Окей, давайте уявім, што, напрыклад, у нас была б такая, ну, типу, як рывор, за накрыўкі.
Колькі гэта б каштавала? І колькі трэба гуляць так заплюшчанымі вачыма? Чаго толькі не існуе ў свеце, ну з іншага боку так. Ну, я насамрэч не той, каб надта здзіўлены, што такое ёсць. Просто мне складана уявіць, як это рэалізуецца. Можа, калі б зрабіць такое, то за 10, напрыклад, тысяч накрывак. І колькі, і пару хвілін. It's rewind time. І што сабе ты скокнуў? Не складана гуляць за заплюшчанымі вачыма, складана выйграваць? Ну так. Так, доедем мы не скоро с таким эффектом. Тут проблема в тым, что нават каб прайграваць с таким эффектом, это ж трэба неяк так, блин, увогуле просто рухацца. Калі ты заплюшчанымі вачыма, это ж трэба зразумець, куды ты едзеш. Куды ты ідзеш, хоць крышачку. Інакш просто геймплей, ну, для тых, хто будзе гэта глядзець, будзе не надта цікава. Шмарен. Просто гэта можа выглядаць так, што я буду вось просто, тыпу, увесь час вось так вот у сцяны упёршыся. Я ж нават у чат бы не смог паглядзець, бо у мяне ж былі б тады вочы заплюшчаныя, правильно? Хаця ведаць, што я падумаў, што гэта ўсё ж не такая добрая ідэя. Один з наших улюбленных эффектов. Так трэба хутчэй захоўвацца, пакуль мяне зноў не тэпнулі куды-небудзь. Так, супер. Пакуль мы ехалі, я ўжо сапраўды не памятаю, што за місію мы выконвалі. Спадары паліцэйскія, що за беспредел, бля. My man, CJ. А, божухна. Мы ж эту миссию так этого не выконали. Where we headed? To the boat. It's moored out in the bay. Oh yeah, I see it. You better lock and load. They'll be on their guard. Lock and load. Holy fuck! They're gunning for us already. I see them. They're all over the containers.
Кого я пропустил? Глядите, колькі я патронаў яго высадзіў. Свап не спрацаваў? А типу, а як ён мусіў спрацаваць? Я ж ні ў ва што не ўразаўся. Can you see any survivors? No, nobody getting out of that. Вядома, вы не пабачыце, што нехта выжыў. Вы ж нават не можаце паглядзець за гэтай перыла. Watch your skinny little punk. Блях, я не разумею. Так, зброя у нас ёсць. Калі ў цябе гэтая машына ўрэзалася? Блин, я, відаць, праглядзеў гэты момант. Вось, бачыце, тыпу, мы ўсіх А, не, вунь там нехта стаіць. Clumsy clown. You know you fucking with. Oh, hell. Блять. Добра, прынамсі, што гэта не фейліць місію. Яны просто такія маленькія, я не разумею, ну, тыпу, я хацеў падысці яго з ножа, тыпу, па скрытнасці забіць. Так, а лесвіцы ж няма. Ці яна там была, просто я не бачу. А хто? Адкуль? Не разумею. А хто адкуль страляе? Што за лухта? Чалавек-мураш. Я іншага чалавека-мураша не бачу. Стоп, а хто гэта ў мяне страляў? Вунь хлопец, якога я спіхнуў. Можа вось гэтае? Бляха, не доскокнуў. Не, мне здаецца, ён жывы яшчэ. Так як он выжыў-то? Бляха, меня зараз заб'юць. Бляха, як гэта атрымалася. Ён жа мураш запоўз, бляха. Якая жуда. Это все простое, что он теперь рухаться стал, як у слайд-шоу, бляха. Yeah, I really like French fries. Woozy, my man. CJ, you caught me on my... Where we headed? To the boat. It's moored out in the bay. Oh yeah, I see it. You better До lock речі, and load. легальний спосіб забивати Be on усіх. their guard. Locked and loaded. Holy fuck! They're gunning for us already. I see them. They're all over the container.
Кого я ще пропустив, покуль стріляв? Ah, man, that hurt. Damn. Lost everything but my blade. Can you see any survivors? Слухайте, а гэта раптам не апошняя самая місія ў Сан-Фіера? Я не думаю, што гэта будзе нейкім вялікім спойлерам. Зброя. Ой, бляха. Не, стоп, гэта фейковый телепорт. Нема зорачак. Так? Так? Стоп, а чаму зорак не далі? Я ж тут не мушу знаходзіцца. Не зразумеў. You gonna have to walk now, sucker. Oh, this fool. Пачакайце, а як нам хутчэй дабрацца? А ё-маё. Блин, ехаць трэба будзе доўга. Я дагэтуль не разумею, чаму зорачак не накідваюць. Мне здавалася, што у на тэрыторыю там, дзе знаходзіцца Лас-Вентурас, вось гэта Т'ера-Рабада можна трапіць толькі калі пачнецца вось гэта місія Тарэна. Може ми насамрэч уже можем тут быць? Так, мне здаецца, час поесть. А вы не занадта малады, каб працаваць тут? Вас нават не бачна з-за прылаўка. Бля, ненавижу этот эффект. Дзяўчына по радыё сказала, што яна леди, а не шлёндра.
блін, стоп. Ну окей, давайте поглядим. Может, тут сапраўды можна праехаць цяпер праз мост? Калі не, то недзе тут была лодка, калі я памятаю. Бляха, з гэтымі ТП даводзіцца... О, стоп, Carfly. Пачакайце. Carfly гэта добра. Шкада, што з гэтым эфектам не лятае моцик, дарэчы. See, that's why I don't stop for you little thugs. The tank was full, too. Декар не выглядае дастаткова сталым, каб кіраваць справядліва. Так. Стоп, мне абавязкова трэба ў ваду, каб працягнуць місію. Стоп, можа гульня думае, што я дагэтуль у вадзе? Пачакайце. Такое адчуванне, што тыпу... Ды быццам бы не. Можа яна зразумела, што я сюды заскокнуў? Окей, а калі так, то куды мне трэба ісці? Не, запаркаваліся супер. А, все супер, нормально. Keep it down. You want to bring the snakehead down here? Not long until we're drinking cola in the free west, eh? Hey, who the fuck are you? А вы кто такие? You enjoying your... Бляха, ведаеце што? Страляць, калі ты п'яны, не так уж і ўжо і проста. Вось адкуль ён гэта кажа? Яны зверху ці што? Ой-ой-ой. Так. Now stay cool. Hey, you! Help us! Блях, я не бачу, хто адтуль выходить. Please, the snakehead tricked us. We're prisoners. Please help us escape. Так, зараз з неким дедом будем биться. The snakehead is up on the bridge. Калі мы зразумеем, дзе ён знаходзіцца. You bastard shitface. Стоп, а як падняцца-то? Mind your manners.
Карл, давай, ну худшей. Що таке, чому не отримовується? Так, а мені куди треба? А, стоп, не у гэты бок, боже. Welcome to America. Хотів сказати, що я нікого не бачу. Добре, що тут є гэтые маркери над головами. Где кто? Блять. Да где кто? Так, дед з катаною. Катану, принаймні, ми бачимо. Enough. We settled this here. I used a crying plunge. Нет, что, ты решил, что я буду с тобой с катаной драться? Не-не-не-не. Так, і куди тепер? Униз знов, чи що? А, вунь нехто стоїть. О боже, на гэта ще не все. А, ні. Типу, все, вони зараз їдуть і все. Шароўны меч? Усё некае шароўнае, калі так паглядзець. Так, где тут можно подняться? Бля, нічога не разумею. Що тут відбувається? А де я-то, я не розумію. Стоп. You okay? I hope not. Боже. Стоп, а калі, до речі, будуть місії гэтага Цезаря? Там, де треба, ну, автомобілі уганяти. Ці мне патрэбна набыць вось гэтую маёмасць. Дзе? Як гэта зрабіць? Так, не пачакайце, давайте захаваемся спярша. О, стоп. З'явіліся нейкія місіі. Hey, Caesar, the Yay leaving San Fierro, right? Right, but they're using bikes, CJ, and they go cross country. Not right now. I gotta check into some shit. Так, тут все просто один вялікі баг паўсюль. Глядзіце, як прыгожа. Модна. Все, пачынаючы з гэтага, типу, будуць місіі Цезаря на... для угона аўтамабіля. Man, I got homies I used to run with that turn their back on me over this. Yeah, well, what are you gonna do, huh? Fucking Ryder, man. That was my homie. And I killed him. Fucking midget deserved it, eh? Цікавий спосіб вести розмову. Sister, you know that? No. For real?
Shit. Maybe you right then, man. But... Cheer the fuck up! You're going soft on me, man. You did something good, eh? Yes, you did. But this isn't over yet. What you mean? Well, Вузи закатился your former упокой. friends have a factory. And the way I see it, if you take that out, you will have put them out of business for good. Yeah. CJ. Who is this? I work for Woozy. He told me to call you. Alright, what's up? I'm rigging a car with explosives so you can take out the crack factory. Drop around the garage А, downtown. блін, я про гэту місію то зусім забыв. Стоп, яны... Чакайце, нейкай дзіўнай, дарэчы, плоскасці гэта робяць. Нібыта ў двух плоскасцях адначасова круцяцца. Ё-моё. А куди нам? Бляха, не розумію, де я. Пригоже залетів на місці. She's all set. Get in. She's packing enough to take out that crack lab. Мімімі Мелта Євгена, до речі, то, як яни у веселковому кольорі прикольно виглядають. Пісні прикольно виглядають. Чомусь ці кольки ми їздили, я впершиню чую, каб яна по радіо грала. Hey, some local bastard is blasting on our homeboys. Open the gates and waste the dumb fuck, home. Так, правильно, відкривайте браму. Каб автомобіль, у яким шмат вибуховки заїхав. Have I missed something here? Стоп, у сенсі вертаюсь в авто. Не зрозумів. А, активувати вибуховку треба було. Так, а ось тепер тікаємо. Hey, your sister wants... Хлопці, вам би тікать. Бляха, там нехто біжить по нас. Боже, ну это что такое? Откуда я назив? Що відбувається? Откуда стільки копів? І чому автобуси залітають? Що це таке? А, стоп, это я так роблю? Чекайте.
Ё-моё. Стоп, такого эффекта я ще не бачив. Так а можна який-небудь мені транспорт капотяши? Don't make any sudden moves. I run away, you kiss me. Ось гэты даволі хуткі, до речі. People come to San Andreas to escape their past. We'll help you lose contact with friends and family fast. Стоп, мне ж повинны залишить миссию. Я ж... Что такое? Я ж сбег отсюда. Не разумею. Я насамрэч здзіўлены, што атрымалася з першай спробы. Speak on it. This is a friend of yours. I've got some information relating to your brother. Come to my ranch and I'll explain. It's in Tierra Robata. Cross the Garber Bridge, head south. Who the fuck is this? I can't talk right now. Get your ass over here. Mom's always told me not to talk to strangers. And look what happened to the bitch. Now, if you want your brother to go to sleep tonight with his tongue intact, get your ass over here. Goodbye. Так, давайте заховаемся. Нам Тарена потелефонував. Я вось чаго не магу зразумець. Так а калі стане доступна місіі гэтага Цезаря? Тыпу, мне быццам бы вось трэба купіць вось гэтую маёмасць, але чамусьці я не магу гэта зрабіць. Ці мне трэба спярша абавязкова папраходзіць гэтую аўташколу. Давайте паспрабуем тады ў аўташколу з'ездзіць. Так, L-Shift, пачаць. Трымай W, DS, каб пачаць. Не зразумеў. Так. Так а што мне трэба зрабіць-то? А, стоп. Я зразумеў, што трэба зрабіць. Да боже. Да чаму не атрымоўваецца, алло? Так, яшчэ раз. WS, каб пачаць. А, мне трэба одно кола зрабіць, тыпу, каб атрымаць золата. Стоп, я не зусім разумею. Так, мне здаецца, план з аўташколы быў дрэнны. МГ. Так, давайте яшчэ раз гэта паспрабуем. А што не хапіла на золото? Блін, амаль атрымалася. Да боже, чаму? Я не разумею.
Так, я ще раз. Я, може, не то роблю, ці що? Для мене нечто не надто отримовується. Може, мені в інший бок треба крутити автомобіль? Ну и говно, блин. Я просто не хочу ехать до Торрена, пока я не выконал все миссии Сан-Фьера. И нечто мне подсказывает, что каб мець магчымасць пачаць миссии гэтага Цезаря, мне трэба палепшыць навык кіравання. Ну, зноў сеў у машину і згарэў. І так кожны раз. Так, яшчэ раз. Я вас не разумею, чаму у меня вось гэта не атрымоўваецца нармальна зрабіць. Чаму я так трасе, боже? Может, гэта праз гэта... Праз тое, што у меня выключаны абмежавальнік кадраў? О, не, атрымалі золото. Не, стоп. Я ж выканаў уже. Так, давайте яшчэ раз паспрабуем вось гэта. З відам ад бампера гэта не так проста. Пакуль атрымоўваецца не надта. Мне чамусь здавалася, што гэта мусіць быць даволі проста. У меня пакуль што нават на бронзу не атрымоўваецца. Hottest thing on the streets when it came out, and still, because I'm still banging it, man, of course. Слухайте, ну гэта даволі складана. Чмурэнна. Мне же доведется ехать на миссии Торрена. Типа там просто прикольные довольно миссии пачинаюцца з гэтага момента, але я не хочу. Потым просто уже не захочется вяртацца наогул у Сан-Фьера пасля гэтага. Лепей павыконваць іх, пакуль мы яшчэ тут. Ладно, можна паспрабаваць, типу, не намагацца іх выконваць на прям на 100%. Типу, прям на кожны ну, кожны гэты элемент, типу, не выконваць на золото. Просто прынамсі на бронзу і будзе окей.
Не, гэта ожидание якое. Вось як тут так хутка развярнуцца, каб не, ну, не пашкодзіць аўтамабіль? Я, можа, неяк неправільны разварот выконваю? Так, давайте далей, типу. Хер з ім. Нават на бронзу і то будзе добра. У якім кірунку? Налево? Боже. Я не ўпэўнены на 100%, што гэта менавіта патрэбна для того, каб пачаліся місіі гэтага місіі Цэзаря. Але мне чамусьці здаецца, што ўсё ж, ну, ўсё ж патрэбна. А колькі кругоў трэба? Стоп, а колькі кругоў-то трэба зрабіць? Я ўсё езжу. Ай. Oh, hey, thanks. Да який танк? Блять. Теперь, калі перастала тэкст летаць па экране, хоць бачу, колькі трэба кругоў зрабіць. Бляха. Уже дарма гэта ўсё раблю, гэта насамрэч не патрэбна. І місіі Цезаря просто пачынаюць, ну, типу, іх можна рабіць просто з, блядь, з пэўнага моманту. Просто калі хто сказаў, дык я б зараз дробнуў, ды паехаў бы з тэрэна, типу, выконваць місію. Здаецца, зноў не атрымаецца. Ой, МГ, бля. You're back on Radio X. I'm Sage, and yes, that is my real name. And if you don't believe me, you can go fuck yourself.
Так, ні, мені здається, я вже не пройду. You're on Radio X, the Блін, потрібно бачити автомобіль. Складано вельми, коли не бачиш його. Я пам'ятаю, що я виконував гэтай місії аж на телефоні. Гэта було не так складано. Да ви жартуєте, і так, бляха, ледь отримовується. Ой, не, бля. Не, ну так докладно не отримається. Ми жартуємо? На коншаго. Блядь. МГ. Чому таке помойне керування? Так, мені здається, я зрозумів, як треба в такі повороти виходити. Блять. А може ні. Все, ведаеце, што хер з ім з гэтым. Як выйсці адсюль? Все, карацей, попроходзім іншым разам. Не, я не ведаю, у меня не атрымоўваецца. Watch where you're going. Патрэбна, каб прынамсі не было ніякіх эфектаў, звязаных, ну, типу, з аўтамабілем. Які мяняе яго формы, там і усялякае такое. No, but I have to research that. Later, homie. Keep writing about. Come on, Mark, don't be a buster. Поехали, карацей, типу, на місію Тарена. Ау. Може наступні паўгадзіны гэтых эфектаў і не будзе? Нет, я вас ведаю. Зробіць усё магчымае, каб яны былі. Так, поехали в аэропорт. Зараз мы доляцім до Тарена. See, that's why I don't stop for you little thugs. Где яшчэ эффект с этим All Vehicles Alarm так раздражняе? Так, а где заезд в аэропорт?
А що такое? Я неяк умудрився некий столб урезаться, чи що? Так. Треба новий самоліт. Що відбувається? Стоп, гэта ж лесвіца нейкая, чаму яна гарыць? Гэта нормально? А дзе самалёт які-небудзь? Акрамя таго, які я толькі што разбіў. О, МГ. Oh, shit. Here we go again. Што гэта за момант? Блять. Окей, до Тарена мы не поедем. Будем далее выконваць миссии аўташколы. Бляха, ледзь атрымоўваецца гэты паварот уваходзіць. Блин. Ё-моё, я уже столько конусов сбил. На бронзу не атрымалася. Не, пачакайце, мне падабалася больш у іншы бок. Давайте улева. Управа неяк складана. Да боже. Ну за гэта там мне прынамсі бронзу памусяць даць. Найс. Лева, год зноў лева. Да ёптать. Нормально. Блять. Довольно близко было к этому разу.
Стоп, а як це зробити-то? Може ближе треба до стіни? Слухайте, а ось гэта складаны элемент. Сапраўды складаны. Стоп, я нешта не тое раблю, ці што, я не разумею. А чаму не атрымоўваецца? Можа я мушу яшчэ пры гэтым неяк накіроўваць стрэлачкамі? Взяли мне байк, закинули. Нет, ничто я не разумею. Може выключыць сапраўды абмежавальнік кадраў? Наоборот, ну, у сэнсе уключыць яго. Мне здаецца, такая складаная фізіка менавіта праз тое, што, ну, мы, тыпу, на вялікай колькасці фэпасаў іграем. Слухай, ну гэты элемент ніяк не атрымоўваецца, прасці. А, я думаю, чаму я не могу пераключыць далей? Тыпу элементы гэты. Няправільна гуляеш, таму што... Да не, ўсё правильно гуляю. Так, у нас яшчэ 13 секунд, мы не зможам карыстацца адной з кнопак. А, стоп, можа таму у мяне не атрымоўваецца? Пачакайце. Дальше здароўкі, наверное, цементарий. Так, чакаем 6 секунд, я никуда не поеду, пакуль у меня все клавиши не пачнуць працаваць. Я не разумею, бляха. Пачакайце, стоп, меня пачынае гэтая музыка раздражняць. Давайте. Прынамсі, вось так зробім. Слухай, давайте просто дзеля інтарэса. Давайте сапраўды ўключым абмежавальнік кадраў. Я ж кажу, вся справа ў абмежавальнікі кадраў. Бляха, гэтая гульня ўвогуле не зроблена нармальна пад высокія фэпасы. Я, магчыма, і атрымалася бы хутчэй праходзіць і папярэднія, дарэчы, ну, элементы. Божахна. Ну... Да божухна. Дарэчы, Жэўчык, тут такая здарыліся зніжкі, таму я набыў Fallout 76. Окей, тады завтра гуляем у 76 Fallout. Бляха, вы не дапамагаеце, бляха.
Давайте, може, направо поворочувати. Так, мені здається, реворд не спрацював. Пора веселиться. Короче, мне так і не розтлумачили, ці потрібні гэтыя місії. Я маю на увазі, ці потрібно виконати місії автошколи, каб почати гэтыя. Місії гэтага, блядь, як його зовут-то? Місії Цезаря. Просто калі не патрэбна, я бы дропнуў. Як сказав осел гипопотаму, пора веселиться. Але ніхто не кажа. Что вы за фигню верзете? Так, здається, не атрымалася. А чаму не атрымоўваецца разварот паліцейскі зрабіць? Чаму так складана-то, божухну? Так, цяпер атрымалася быццам. Ё-маё. Так, залічаць? Не, не залічылі. Так, стоп, я не трапіў на трамплін гэтым разам. Так а як на яго патрапіць, я не бачу, дзе ён. Бляха, так близко было. Трэба хутенька праходзіць іх, каб уключыць, ну, выключыць наадварот зноў гэта абмежавальнік кадраў. Бо з ім гуляецца не вельмі прыемна. Я чамусьці вось гэтую аўташколу не памятаваў, што я настолькі будзе складаная. Куды мы паляцелі? У меня чамусьці усе эфекты сталі на паузу. А гэта значыць, што мы ніколі не прызямлімся. Трэба выходзіць. Да харэ, так а што мне рабіць-то, божухну? А чаму яны на паузу становяцца, калі мы занадта высока вылятаем? Божухна. Я быў упэўнены, што гэты элемент, бляха, такі просты. І блізка просто не атрымоўваецца. По-моему, гэтым разам даволі добра было.
А что такое? Не, з гравітацыі я не змагу прайсці гэтую місію. Выключаем зноў абмежавальнік. Фу, бляха, у меня уже вока, блях, я думаў зараз выцячэ. Давайте яшчэ раз паспрабуем. Можа, ўсё ж атрымаецца? А, типу, мне разогнаться нават не атрымоўваецца. Давайте пачакаем. Так, я поп'ю чаго-небудзь. Як цяжка жыць? Ай, блин. А чему Ренна вы придумали? Як маеце? Можете пакуль расказаць. У вас ёсць яшчэ 25 секунд. Дарэчы, на Равен Цемітэрі, можаш, калі ласка, загугліць, у які момант пачынаюцца місіі гэтага Цезаря у Сан-Фіера? Што для гэтага трэба зрабіць? Ці патрэбна для гэта аўташкола? Бо мне здаецца, я апошнія паўгадзіны некую лухтой займаюся. Спёка некая, але больш-менш норм? Так, дарэчы, спёка сапраўды, бо я нават вентылятор зноў уключыў. Так, мне здаецца, давядзецца зноў уключаць абмежавальнік кадраў. Капец, як... Дык вось сядзім, чакаем магчымасці яшчэ эфектаў накінуць. Гайз, давайте не так, каб мы прайшлі гэтую лухту, як мага хутчэй. Бляха, да чаму не атрымоўваецца? Во! Гэта добра! Найс! Гэта, дарэчы, апошняя місія аўташколы. Стоп, пачакайце. Вось тут мне абмежавальнік кадраў не патрэбны. Пачакайце, я не памятаю, які бок менавіта трэба ехаць. Бляха, тут нельга ўвогуле фэліцца. А что такое? Едем. Ник повольно, правда, едем.
Ёптыть. Google нейкую лухту кажа, але пра аўташколу нічога нібыта і няма. Ужо хочаце сказаць, што я паўгадзіны нейкую лухтой зараз займаюся, і нам увогуле гэта было не патрэбна? Ё-моё. Давайте уже допроходить, раз уже пошали. Это просто, ну, самая апошняя трасса. Вядома? Вядома, что лухтой займаўся? Шмурэн. Ё-моё. Блядь. Шмуренно. Это ведаеце, як калі тыпу зламаўся гэты паваротнік і людзі рукою паказваюць, які бок яны збіраюцца паварочваць. Ё-моё. Тут тыпу нельга ж аўтамабілю шкодзіць, інакш праз гэта балы здымаюць. Да божух. Не-не-не. Мне здаецца, я цяпер нават бронзу не атрымаю. Ё-моё. Я спадзяюся, що прынамсі бронзу дадуць. Хер з ім золотом, я вже на золото не буду проходити. Нават сребра дали. А як выйсці з гэтага гаўна? Карацей, неяк прайшлі. Вось. Нехта тэлефануе. Hello? Yo, it's Jethro, man. Listen, me and Caesar have used our contacts to, like, get a wish list of cars. But we'll Во, я ж кажу, гэта патрэбна. Now, there's a showroom around the block that's come up for sale. And I thought it would be a good idea to make things look as legitimate. Карацей, мы не дарма паўгадзіны зараз, ці можа нават больш пакутавалі. Всё, найс. Так, божух, ну я не хочу нават с копами звязываться. Пойдем, карацей, захаваемся. Все ж не дарма атрымоўваецца. Все, найс. Цяпер можна набыць вось гэтую маёмасць. Дарэчы, на цэментарый, зацэні, колькі ў нас грошай. А ведаеш, адкуль у нас столькі грошай? Гэта мы азартныя гульні гулялі. Сапа, я магу, дарэчы, зайсці ў гэтае памяшканне? Мне здаецца, тут нават можна на машыне тут прабіць вось гэтае шкло і заехаць. А на халеры яны табе? Ну, каб маёмасць усялякую набываць.
You okay? I hope not. No, you. Спрабую жысці, мабыць, таксама пашчасціць. Хэтхампер усё намагаецца, каб людзі гулялі ў азартныя гульні. Усіх агітуе. Read 'em and weep, cabrón. Бля, я сапраўды быў упэўнены апошні хвілін 40, што я нейкую херню раблю поўную. Што ўсе гэтыя пакуты марныя, нам гэта ўсё не патрэбна. Ужо нават як гледачы пачалі сыходзіцца з трыма. Don't worry, sweet baby. We're about to go get our first project. At last, it works. What works? Oh, just a simple bit of electronic wizardry and intellectual bombast that hacks into the state-of-the-art satellite immobilization technology on board our target vehicle. Oh, me. I don't know what he just said, but it's on. Yes, it's on. Wait, what's on? This gadget is set to pick up on cell phone signals. Each time she makes a call, it will give you the new location. You have to stay close if you're going to get an updated position, though. Okay? Так. For sure. Good looking, Z. Ай-яй-яй, это что такое? Так, супер пачатак. Мне падабаецца. А, стоп, нам гэты аўтамабіль не быў патрэбны, ці што? Окей, давайте захаваемся на усялякі выпадак. Read 'em and weep, cabrón. This gadget is set to pick up on cell phone signals. Так, я памятаю. Поехали. Что за лухта? Ой, спадар полицейский за нами гонится. Дайте шакать. А, стоп, шакать-то доўга спатрэбіцца. Гэта, карацей, меня так перавароча праз вось гэты типпинг-поинт эффект. Read 'em and... This gadget is set to pick up on cell phone signals. Each time she makes a call, it will give you the new location. Трэба неяк просто асцярожна. Не, ну так это жуда поўна, я ж паварочваць нават не магу. Так, окей, а што рабіць? Блях, не ведаю, што рабіць. This gadget is set to pick up on cell phone signals. Each time she makes a call, it will give you the new location. Трэба неяк вельмі асцярожна паварочваць, ці што? Так, а ў які нам бок трэба ехаць? Мне наадварот, назад трэба ехаць. Стоп, не разумею. А, мяне развернуло. Ой, МГ, бляха. This gadget is set to pick up on cell phone signals. Это сколько можно, блядь, да харе. This gadget is set to pick up on cell phone signals. Я не разумею, бляха, да як просто можна кіраваць з гэтым эфектам наогул. Трафік из Уранус, у меня уже полный Уранус ад гэтага эфекта. This gadget is set to pick up on cell phone signals. Each time she makes a call, it will give you the new location.
Яшчэ ж так пашанцавала, што гэты эфект выпаў менавіта тады, калі пачынаецца місія, дзе трэба шмат ездзіць. Out of my way, player. Ну, будзем, карацей, гэта рабіць па мільён разоў. Раз вы абралі такі эфект, ну што я магу сказаць? Адзінае, што не магу зразумець, чаму я не магу назад перакуліцца. Не, ну гэта жуда поўная. Дарэчы, ніхто не прымушае на адной машыне гэта рабіць. Так я, тыпу, я не магу ні на якай машыне ездзіць з гэтым эфектам. Тыпу, я просто, я ад любога паварота мяне адразу перакульваю. Яшчэ это дэбільны Night Vision, усё зялёнае. Там аўтамабіль перакуліўся, які мы... Бляха, цікай хутчэй. Малаток, здароўкі. Дзякуй за рэйд. Вітаю, вітаю. Так, яшчэ 40 секунд засталося гэта дэбільнага эфекта. Ну я не ведаю, ну будзем, карацей, раз за разам пачынаць місію. Стартаваць яе наново. Read them and weep, cabrón. Oh, so this is it, huh? Яшчэ і эфекты становяцца на паузу падчас катсцэн, блин. Можна было просто катсцэну паглядзець, пакуль гэты эфект ідзе, але гэта ніяк не дапаможа. Там машина зараз уедзе, алло. Да харе, да колькі можна. Бляха, нас яшчэ трамвай ледь не пераехаў. Все, зараз мусіць пайсці хутчэй. Бляха, это что такое? Так, мы знайшлі патрэбны аўтамабіль. Нішто сабе я накірую. Дарэчы, для тых, хто далучыўся, я неяк забыў зусім сказаць. Бо вельмі быў заняты гульнёю. Карацей, я гуляю з хаус-модам. У гульні можна праз апытанку ў чаце абіраць эфекты, якія будуць накладвацца на гульню. Апытанка з'яўляецца кожнай па 1,5 хвіліны. У апытанцы 3 варыянты. Той варыянт, які атрымае больш галасоў, той будзе накладзены на гульню. Калі некалькі варыянтаў наберуць аднолькавую колькасць галасоў, будзе накладана ажно некалькі варыянтаў.
Що таке? Swap in Vehicle on Impact. О, до речі, з гэтым эффектам будзе просто даволі місію гэту прайсці. Калі я даганю гэтую дзяўчыну. Дзе яна? Look out! Stop, we can hold hands. Зараз просто дастаткова ўрэзацца ў яе, і ўсё. Ну. Все, найс. Стоп, ці не найс. Стоп, я некую лухту зрабіў. Пачакайце. Так, а што я мусіў зрабіць? Стоп, нешта пайшло не по плане. А дзе гэтая дзяўчына? А куды яна паехала? Мне, відаць, патрэбна, каб яна сама выйшла з аўтамабіля, так? Бляха, гэта руініць місію. Я нешта не падумаў пра гэта. Окей, якія варыянты ёсць? Чакайце. Як сказаў асёл Гіпапатаму, пора весяліцца. Ды вось спрабуем. Што вы за фігню верзяце? Стоп, сапраўды, а што рабіць? Ну я не ведаю, можа паспрабуем перакрасіць яе. Так, я не ведаю, що адбуваецца. Стоп, вам толькі што выпало ажно 2 тэлепорты? Я не ведаю як, але тэлепорт дапамог, дарэчы. Ну, паехалі тады. Я, правда, не ведаю, як гэта выправіла місію, але, ну, няхай. Я не супраць. Так, як тут хутчэй праехаць? Так, я нешта заблукаў. Ё-моё. Так, ну все, першая місія з... Ну, карацей, перша місія для Цезаря зроблена. Я ж не пам'ятаю, колькі іх там менавіта патрэбна. А що нам зараз на екрані, до речі, показують? Якая жуда. Hey, Carl! There's 2 cars on the list, they say.
and they're in the showroom across town. Let's go get them. Вось гэта місія прикольна. I always admired your direct approach, hombre. Okay, let's go get those wheels. Так. Ай-яй-яй. I like this place, О, you know? вось гэта. Стоп, не-не. Карл. Там ззаду есть лепі машина. Santiago, man. My home will always be the Barrios and El Corona, but this city, it has something general Айміон. about it. Yeah, I know what you mean. Вітаночки, Kendall seems to вітаночки. like it too, you know? Oh yeah, she's really getting her head into this business thing. That's good. She always been the brains of the family. She get out the Шмуренна. ghetto and make something of herself. I think she's aiming to make something out of all of us, eh? Yeah, she the mom. Бляха, я ще й з таким керуванням. Hey, who's this truth guy, Holmes? I don't think he's wrapped too tight. He just sees everything from a different perspective, that's all. At first, I thought he was just another acid casualty fruitcake. Ладно, я мяркую, ми дадим раду. I don't know, man. It ain't all Это не самая bullshit. складана місія. Hey, you gonna become an alien hunter, Holmes? I'll take a rain check on that one. Here we go, Holmes. The cars are on the second floor. Виглядає просто How we gonna get 'em чудовно. down? Просто лепі не придумаєш. Can I help you two, gentlemen? Yeah, you can help us by going to help some other motherfucker. Yeah, that sounds like a good idea. All right, CJ, it's time to roll. Just follow the leader. You better keep up. Ah, you a maniac, yes, Блін, ми проглядели такий пригожий кадр, як Цезарь вискокував на автомобілі з вікна. Hey, CJ, is this walkie-talkie working? Yeah, Yo, reading man. you loud and clear. Come on, CJ, see if you can keep up with Caesar Diaz-Bongo. Beat the tram up the hill. Beat some chocolate cake. Бляха, головне, каб автомобіль не перекурювало. This tram driver must be shitting herself, Holmes. От таких резких поворотів. Hello, cop. What took you, eh? Пригонимо ми Йо-моє. Пригонимо ми у наш автосалон не у вельми доброму стані, до речі. Hey, CJ, watch this. Nitro. До речі, я забув про нітро. Follow me down the hill, Holmes. Йо-моє. Так, Хьюстон, у нас проблеми. You punk ass bitch. Бляха, зафейлили. Я ще тепер дві зорки, бляха, що робити? Таке відчування, нібито зима ніяка. При ночному освітленні. Господар поліцейський, дякую за ваш байк. Я його конфіскую. Это что такое? А где мы? Куда вы меня тэпнули? Это что такое? А божухна. Окей, давайте шукать самолет тогда. Стоп, нет, почекайте, а як заехать? Ай, зараз так усі патрони потрачу на нейку лухту. Так, заезд, мне здається, не где тут был. Кріштук это не я стреляю, это типу рандомно натискается клавиш.
Як і той факт, що він зараз вискакнув. Поехали! Алло! Yeah, it's rewind time. АМГ. До речі, мені цікаво, гэты эффект It's Rewind Time, ён будзе працаваць, калі мы будзем на самалёце? Хаця мне здаецца, я не паспею даехаць до самалёта. Да харе, дайте уже доехать нарешті. Only people holding a valid pilot's license may enter. Так а шо, нельга? You don't want me to stop running? Так, дарить. Бляха, не хочу. You think I'm a... А может хочу? Don't let him out of your sights. I'm gonna go defend myself. Give everything you got at it. Так, можна на гэтым? Але мне здаецца, тут мусіць быць больш хуткі самалёт. Шамальці? Во, вось гэта. Зараз хутенько долетим до Сан-Фієра. Не долетим? Вы все гроши забрали. Стоп, ці гроші давно вже забрали, я тільки що зауважив. Кожний раз смішно? Почекай, а так гэта ты про що? No yes. Гэта нейкі дыалог Карла, ці што? Адна з рэплік ягоны? Стоп, я ўвогуле туды лечу хоч? Не, ну ўсё ж Шамаль даволі хуткі самалёт в параўнанні з тым маленькім. Мы б калі ўзялі вось гэты кукурузнік, мы б ляцелі, ну, прынамсі, як мінімум удвая павольней. Так, адзінае, што зараз трэба будзе неяк яго пасадзіць. Асцярожна. Dick.
Все, найс. Так, ну мы глядели эту катсцену. Глядите, что зараз... А чому він скрозь самоліт проїхав? And El Corona, but this city, it has something gentle about it. Yeah, I know what you mean. Kendall seems to like it too, you know? Oh yeah, she's really getting her head into this business thing. That's good. She always been a При brains of the family. too much information пишется no yes и yes I no. think she's aiming to make something out of all of us, eh? Я, видать, не заважив. Yeah, she the moms of the family. А, now. все, я зрозумів, про що ти так, все. I don't think he's wrapped too tight. He just sees everything from a different perspective, that's all. At first I thought he was just another acid casualty. Бачиш, як тобі пощастить, зараз була ставка 1%, що ти помреш. Hey, you gonna become an alien? Буває, часом буває. I'll take a rain check on that one. Треба йти у справне казино. Ні, тільки у гульні. Ё-моё. Так, що робити? Shit, hey, who flipped the world? Так, усе добре, Цезарь живий. Я ж кажу, він спокушає ходити у казино. А де Цезарь? No means no. Bye now. Yeah, catch you later, amigo. Гайс, а де Цезарь? Hey, Kiwasabi. I hate your attitude. Стоп, ні, що я не зрозумів. Ладно, Цезарь кудись зник. А ви покинули Цезаря ззаду, так а де він? Чому його не... Сідай. This is it, CJ. They're in the second floor showroom. What? Так, ну з цього разу докладно тримається. А може ні. Can I help you two, gentlemen? Yeah, you can help us by going to help some other motherfucker. Yeah, that sounds like a good idea. All right, CJ, it's time to roll. Let's follow the leader. You better keep up. Ah, you a maniac, S.A.? Ну гэта повна жуда. Цезарь, почекай, ти на скриптах їдеш, а я-то ні. Come on, CJ, see if you can keep up with Caesar Fiat. Beat the tram up the hill. Beast of chocolate cake. Яка жуда. This tram driver must be shitting himself, Holmes. Hello, cop. What took you, eh? Ё-моё, откуда ты столько трамваев? Hey, CJ, watch this. Nitro. Найтро. Так, зараз буде резкий поворот направо. Down the hill, Holmes. Так, это уже виглядає вельми дивно. Okay, Caesar, that's enough fun. Let's get these cars back to the garage. Okay, CJ. Hey, I know a quick route. Hello, cop. Went back to Kenny Idiotas. Get out of the fucking road! Holy shit! Fuck!
Can we think about getting Так, я back бачу, before што I ты end up in a на car wreck скриптах barbecue? едзеш, і вельмі дзіўна твой аўтамабіль сябе паводзіць. Ай-яй-яй, бляха, так я ж не бачу, дзе тут аўтамабіль. Уиу! Okay, well, good. See you back at the garage, DJ. Все, атрымалася. Залятаем на нашем дыване. А что вы такое нарабили? Чему мне накидало миллион эффектов? Check that out, man. Homeboy. Бляха, що знову в аеропорт їхати? Може тут недзе ёсць побач, дарэчы, крама адзення? Мне так задзяўбала вось гэтае адзенне, якое зараз на CG. Але як даведацца, дзе крама з адзеннем, калі ўсе меткі пераблытаны на мапе? А, стоп, у меня ёсць іншая ідэя, дарэчы. Я чамусьці пра гэта адразу не падумаў. Я ж магу пераапрануцца ў гэтым. Ну, у хаце CG. Правильно? У вас таксама ёсць ідэя? Блях, я бачу. Засталося 0 секунд до таго, як ідэя гэтая будзе выкананая. Ну что, давайте паспрабуем яшчэ одну миссию з гэтым. З великом пройсці. С 7 до 18. Пиу. Так, выглядае крыху небяспечна. Выглядае зусім небяспечна. Окей. Я не адчуваю падтрымкі з вашего боку. Толькі здзекуецеся. Так, стоп, а дзе тут захавацца можна? Ой, не, я не поеду на гэтым мопеде, мне не падабаецца гук ягоны. Так, на зараз назад тэпніць, гэта у Ліберці Сіці гэта не назаўсёды. Так? Так? Так. Карацей, едем до якой-нибудь ближайшей хаты, якая будзе у Сан-Фіера, і пераапранемся. Чаму так аўтамабілей шмат? Боже. Стоп, я ж могу мигалку включить, до речі.
Як одразу не подумав про гэта. Дорогу. Так, ён зараз выбухне, так? Не? Мы амаль доехали. Так, недзе ж тут побач кватэра, так? Ёсць. Cleanliness is next to godliness. Все, давайте захаваемся, потым перапранемся. І зноў захаваемся. Так, давайте поглядим, что тут есть. Снять рэчы. Вось мне на тое, што у нас на тулаве нашым Hey all, Scott here. зусім не падабаецца. Мне ж, дарэчы, мне падаецца, у нас же мусяць быць гэтыя смешныя акуляры, так? І гэтыя, і майткі у сардэчка, так? Правильно? Стоп, не, я не скончу. Трэба перапрануць. Гэта збінка? Не, стоп, пачакайце. У нас толькі такое адзенне? Гэта стандартнае Карлава адзенне, так? Ну гэта ўсё адно лепей, чым тое, што у нас да гэтага было, так што. Трэба ланцужок гэты сняць дэбільны. Божухна. Oh shit. Here we go again. Окей, я вас зразумеў. Зараз давайте яшчэ паўгадзіны будзем пераапранацца. Так, давайте просто не будем ничего снимать, просто изменим одень. Тут яшчэ кожны раз трэба чакаць, пакуль гэта анімацыя прайграецца. Во, зараз, карацей, яшчэ знімем ланцужок і кепку, і будзе амаль як той выгляд, з якім Карл пачынае гульню. Так, а што не абраў, блядь, да божух. Блях, якое тут нязручнае вось кіраванне ў меню.
Так. Капелюш. Здимаємо. І здимаємо ланцюг. Все, ось тепер нормально. Тепер виглядаємо як чоловік. Ну, амаль що. Ну що ти робиш? Хто тобі права давав? І уїхав. Якое свинство. I'm having that. Гайс, а что это за эффект Scott the Woz? Что обозначае вось гэтая синяя рамка вакол экрана? На что гэта ўплывае? Yeah, I got it. It's in the manifold. Shit, I just changed that seal. Must have got a crimp in it. Damn. Hey, C's, your boy is here. He ain't my boy. Hey. You're almost living a normal life, huh? This is far from Grove Street, right? Yeah, I know, but I just can't get it out the back of my mind. Moms. До речі, гульня заповолена, а ось репліки не. I just can't let that go. I know. So what we gonna do about Sweet? See, it's a shitty situation, but I gotta let it Так play out a дивно все little longer. виглядає. Okay? Okay, but be careful. We ain't trying to lose you again. That's right, sis. Good looking out. А що за Цезар Hey, делає? girl! Що робите весь Got a час? rap to you, Що Holmes. відбувається? I know a guy who knows a guy who handles freight containers down on the docks. He saw one of the containers was loading up cars, and one was a match for a car on a customer's wish list. So he marked the container with a spray can, but it might be too late. Який модний кадр Ship's loading and it заповолений. moves out tomorrow. Okay, let's go peep it out. See what we can see. Бляха, не, ви мене на кар'єр тепнули, серйозно. Ну, вельмі кінематографічна. Тільки репліки тепер скончилися. І улічваючи, що усе було заповолено у 4 рази, нам треба глядіти яшчэ довго глядіти. Короче, скидываем. Блях, все такое повольное. Ведаеце, што можа будзе прасцей загінуць. Бо мы паўгадзіны зараз адсюль будзем выязджаць. Come on, this is. You can drive. Воу-воу-воу-воу-воу. Вар'яцтва нейкае. Яны яшчэ чамусьці знікаюць час ад часу. Стоп, пачакайце, можа з іншаю камераю паехаць? Так, почекайте.
Мэд Макс? Гэта дакладна нейкая дарога лютасці. Боже. Так, короче, я поехал за гэтым, за самолетом. Бо ехать мы будем довольно долго. Простей долететь. Ау. Спужаўся? Ды не, я уже ведаў, што гэта тыпу, ну, несапраўдны краш. Але просто гэта, ну, час запавольвае вельмі. Пакуль яно там раздупліцца, пакуль ты зноў гульню адкрыеш. Так мы ж правильно ляцім? Стоп, а куди нам треба? А де Цезарь-то знаходиться увогуле? Слухайте, гайс, почекайте, а куди мені їхати-то треба? Гэта ён? Вось тут. Так, ці не? Божухна. Стоп. Я не розумію, як керувати. Так, а доўга гэта яшчэ будзе цягнуцца? Так, мне здаецца, я не ў той бок лячу. Я праз вас приземлился занадто далеко. Боже, ну зараз голова зламається. В який бок мені їхати треба? Так, я ж туди їду, правильно? Да харе, бляха, ви ж... Да ви жартуєте, і так було складано. Може тут можна ніяк заскокнуть в аеропорт? А? Ось тут. Не, мені здається, я не долечу. А ні, стоп, може долечу.
Не просто так же вось тут гэты трамплин, правильно? Ладно, не будем ризиковать. Блять, сказал, не будем ризиковать и ризикнул. Там Цезарь усё стоит и чакае нас. Калі мы нарэшце прыедзем. Зноў нічога не разумею ў гэтым адлюстраваным свеце. Мы ў той бок едзем. Шкада, што найлепшыя эфекты кароткія. Гэта якія эфекты, па твайму меркаванні, зараз былі з найлепшых? Эфекты былі максімальна непрыемныя. Так, стоп. Ой, галоўнае на базу не заехаць. То 4 зоркі дадуць. А чаму я скокаць не магу? Чакаем, пакуль эфект скончыцца. Heaven better be hermetically sealed. Бегают ды страляюць. Нейкая жуда адбываецца. Так, а нам куди треба? Окей. Зараз увогуле выявіцца, што телепортация отбывается в один момент. Не треба, гайс, бляха, я столько ехал. Блять. Ладно, мы принамсі доскокнули. Теперь мы ведаем, что гэта магчыма. Так, я заблытаўся, куды нам далей? Стоп, я кудись не туди поїхав, мені здається. Де я? У адлюстраваным свеце вельмі складана арыентавацца. Ты ж хацеў паспрабаваць аэропорт заскокнуць? Так, я не супраць насамрэч.
Трималася і добре. Ніколи не розмовляйте за рулем по телефоне. Это небезпечно. Бляха, зараз тут худ прилетить з мапою, я зрозумію, куди мені їхати. Стоп, не, почекайте. Я проехал. Може мені на угол не сюди, я просто не розумію. Почекайте, що за лухта? Стоп, гэта Клакен Белл. Блять, гэта ўсе пераблытаныя маркеры. А дзе Цезарь-то знаходзіцца? Караце, ведаеце што, прасцей будзе проста загінуць зараз. Засталося толькі прыдумаць які-небудзь спосаб. You gonna back down soon? Drop the soap, honey. Ну, арыштоўвай. Да не забивай, арыштуй просто. Все, сдаюсь. Достань пистолет, ты будешь гэта долго рабіць. Да все, арыштуй, я ж нават... А, все, я ведаю. Стоп, почекайте, я туплю. Assume the position, honey. Whatever, motherfucker, you don't scare me. Ну, мені здається, це правда, йому просто подобалося піздіть мені. Get your hands off me. You're lucky my man is here. Мне цікаво, до речі, а де сапраўды знаходзіўся Цезар увесь гэты час? Бо на мапе я, прынамсі, яго не бачу. Божухну. Зараз нормально паглядзім гэтую касцэну. Yeah, I got it. It's in the manifold. Shit, I just changed that seal. Must have got a crimp in it. Damn. Hey, C's, your boy is here. He ain't my boy. Hey, we're almost living a normal life, huh? This is far from Grove Street, right? Yeah, I know, but I just can't get it out the back of my mind. Клакен Белл у якості салата, до речі, так. Sweet, smoke. I just can't let that go. Слухай, блін, я би зараз від Цезаря, до речі, не відмовився би. Мені ж то їсти хочеться, піпець як. But I gotta let it play out a little longer, okay? Okay, but be careful. We ain't trying to lose you again. That's right, sis. Good looking out. Некий низкополигональный хлопец. I got a rap to you, Holmes. I know a guy who knows a guy who handles freight containers down on the docks. He saw one of the containers was loading up cars, and one was a match for a car on the customer's wish list. So he marked the container with a spray can, but it might be too late. The ship's loading and it moves out tomorrow. Okay, let's go peep it out.
See what we can see. Зараз поглядім, як будзе атрымоўвацца гэтая місія. Яна зусім непростая, наколькі я памятаю. How are we gonna steal a car off a container ship, Holmes? You know, the same way they got home. Use a dockside crane. Man, those things are real high up. I ain't too good with ladders, and I'm afraid of heights. Може, ён стаміўся чакаць, пайшоў паесці? Можа быць. All over us. Можа быць, сапраўды трэба было заходзіць у Клакенбелл і шукаць яго там. That's the ship, CJ. Так, пачакайце. I'll go sort out the crane. Давайте Give me a неяк вось sec. так запаркуем Be quick, I don't яе. wanna be caught slipping out here. Так, залазім. Caesar, none of these is marked with spray paint. Well, we'll just have to try one at a time, eh? Цісні В, каб зменшыць вугал агляду. У сэнсе. Окей, я зразумеў. А як опускаць? L-Shift опусціць, Space узняць. Окей. Ну. Так а узняць як? А чаму не атрымоўваецца? Я ж цісну на Space, пачакайце. А, гэта праз гэты эфект я, відаць, падняць не магу. Тыпу праз Grounded я не магу падняць вверх. Ну, мне так здаецца, прынамсі. Можа, я змагу неяк так... Вось так зрабіць? Бляха, я лухту нейкую зараве. Паглядзіце, куды я паставіў. Бляха, аўтамабіль Цезаря. Ж трэба было абраць менавіта вось гэтае месца. Націсні ЛКМ, каб падчапіць кантэйнер. Так, стоп, нейкая лухта атрымалася. Нормально? Not this one, CJ. Я не так это планаваў. Мне здаецца, там аўтамабіль Цезаря взорваўся. Цезарь, прабач, гэта было выпадкова. Чакайце. А вы куды... Да вы ж жартуеце, бляха. Так, пачакайце. No luck, CJ. Try another. Так, крышечку засталось. Нарабіў лухты на роўнае месца. Так, это было выпадкова. Я не планаваў. Всё? Okay, CJ. This is the one. Good work, Holmes. Так, нехта па нас прыехаў. А трэба біцца, ці можна проста уехаць? What the fuck do you think you're doing? CJ, I could do with some help. А стоп, а што ім прапановвае зрабіць-то?
А так і треба було робити? Я не ведаю. Hey, hold it right there. I could do with a little help, CJ. Stay right there, you thieving bastard. Мені здається, я Цезаря тільки що забив. Блять. Стоп, ніка лухта. А хіба треба було так це робити? Стоп, а як вийти з крана? Нехто ведає? Мені здається, я мусив виходити з крана, а не робити гэта краном, так? Стоп, я тепер вийти сапраўды не можу. Шмуренно. Як з усяго іншого, у мене не атрымалася. Ё-моё. Гэта що такое? Гэта чаму так выглядае? А што гэта у меня такое паміж ног? І чаму такія ручки і ножки худенькие? Yeah, I got it. It's in the manifold. Так, поехали. Hey, watch the paint job. How are we gonna steal a car for container ship, Holmes? You know, the same way they got home. Use a dockside crane. Man, those things are real high up. I ain't too good with ladders, and I'm afraid of heights. Okay. Oh, I'll use shit, the crane. man. You better be ready to crack the container. Больш за все неприемно тое, што тыпу місія была амаль скончаная. Руініцца пад самы канец місіі заўсёды максімальна непрыемна. That's the ship, CJ. Okay, I'll go sort out the crane. Give me a second. Well, be quick. I don't want to be caught slipping out here. Caesar, none of these is marked with spray paint. Well, we'll just have to try one at a time, eh? Накосячив від початку до кінця, атрымоўваецца, що так. Так, ну прынамсі я цяпер дакладна буду бачыць, дзе знаходзіцца Цезар. Складана не заўважыць, калі ў яго такая галава. Not this one, CJ. Кран, бляха, яшчэ такі павольны. No luck, CJ. Try another. Трэба, дарэчы, зразумець, што рабіць гэтым разам, калі прыедуць гэтыя жэўжыкі. Вылазіць з крана ці што, ці спрабаваць іх зноў кантэйнерамі забіць. Просто кантэйнерамі атрымоўвалася даволі хутка. Мы каб не забілі Цезаря, так можа і нядрэнна бы ўсё атрымалася. Okay, CJ. This is the one. Good work, Holmes. Просто на экране нічога не піша, што менавіта трэба рабіць. Hey! What the fuck do you think you're doing? CJ, I could do with some help. Я не разумею, окей.
Стоп, почекайте, може справді треба... Во і все, а що ми херню ніякою займаємося? Цезарь, садись, да поехали. Hey, hold it right there. I can do with a little help, CJ. Да боже. Чё? Stay right there, you thieving bastard. Let's just Да grab the харе, car and боже go. мой. Я больше любил забивать контейнером у Half-Life другим. А там можно так робить? Где дорога? Gotta be an easier way to earn a living than this. Sure, Holmes. I guess. But what else you qualified for? Yeah, I feel you. Hey, CJ! We get paid on the condition of the car, Holmes. Be more careful. Who's driving, me or you? Найс. Hey, Holmes, that was fun. We should do that Які again. автомобілі в бренному стані пригнали. Так. Не, ну автомобілі ми не будемо шукати. Гэта, па-перше, абсолютно не цікава і сенсу мае мало для гэтага праходжання. Ну, прынамсі, добра, што адкрылі магчымасць для гэтых місій, і то нормально. Так, там ёсць кран, на які залазіш, і трэба кантэйнерам пусціць мост, пакуль цябе абстрэльваюць. Можна як-небудзь у Half-Life другі пагуляць, дарэчы. Hey, man, where you been? I tracked one of the cars on our shopping list. But the crazy bitch, she drives like the devil. I've been following her for hours, but she stops for nothing. You'd have to ram her off the road in order to get a chance to get her car, and you know a wrecked car is no good to us. I swear she's playing with me. Dude, calm down. Летіть він If she пригорел. playing with you, then she probably won't get one time involved until it turn ugly. We gotta find a way to stop her or slow her down. Too bad we can't involve the police. Чи ёсць і эго Cause then we зачапілі. could pop her crazy bitch tires and bang her crazy bitch ass in jail for being a danger to my sanity. You know what? I think I got an idea. Цезарю не сподобалося, што яго дзяўчына абагнала. Ё-моё. Inbreeding makes you Ну dumb, боже huh? хто. Толькі ад'ехалі і зноў копы. Що відбувається у городі? Мне дальше здавалося, што гэтая місія будзе ў горадзе, што нам не патрэбна будзе ехаць так далёка. Слухайте, трималося, здається, доволі хутко. Hey, CJ, how's it going with that crazy bitch, eh?
popped her. Just about to fix the tire. Should be back any minute. Okay, careful with that puncture repair shit. It's nasty stuff. Will do. Later, man. Man, stuff is disgusting. Oh, shit. All over my clothes. Ну, супер. Я думаю, што зараз спатрэбіцца ўвесь гэты час ехаць з праколатымі шынамі, не? Сі-Джей сам усё адрамантаваў. Цікава, колькі там яшчэ місці засталося для вось гэта... Ну, як не ведаю, як гэта назваць, тыпу. Тое, што яны... Для чаго яны машыны гэтай збіраюць. Ай, 4 секунды. Для аўтасалона, назовём гэта так. А, ўсё! Гэта апошняя была. Бляха, мы, правда, захавацца не зможам. Пакуль няма метак. Не миссию пачаць, нічога нельзя, нельга, пакуль такая лухта. А, божух. Слухайте, ну теперь мне здаецца дакладна ўсё ў Сан-Фіера. Цяпер толькі далей ўжо ехаць у Тьерра-Робада да гэтага. Да Тарена. Трэба захавацца, пакуль новых эфектаў не накінулі. Так, окей, пачакайце, давайте спраўдзім. Вось Тьерра-Робада. Тут насамрэч, ну, тыпу, мусіць быць азнака місіі, але ну, праз тое, што зарандомілі, адлюстроўваецца нейкая лухта. Ну, я не ведаю, быццам бы ўсё. У Сан-Фіера быццам бы... У Зеро ўсё прайшоў самалёцікамі на папярэднім стрыме. Гэта было жудасна, але атрымалася. Ну, слухайте, ведаеце што? Поехали тады ў Тьерра-Робада. І на гэтым тады, ну, карацей, выканаем місію Тьерра-Робады, і на гэтым можна будзе скончваць. Там прикольная, дарэчы, гэтая місія нам не вельмі падабаецца. А як ехаць? Так, стоп. Сюды.
Ці можа уже на наступным... Хотя нет, давайте, я вельмі хотел я пройти на сам рэч гэтую миссию. Давайте прокатимся напоследок, так отпашим. So fucking welcome, man. What you know about my family? Now first we need to see what you're made of. What it look like I'm made of? Pudding? No, anger and hate. That's what I like about you. Hey, there's a truck in the garage. I say we take it for a spin. Here's the deal. This is all about speed and commitment. You got GPS in the cab. Будем спробовать укластись у as час. quick as you can. Make it to all the coordinates, then get the truck back here, lose the truck, and you fail. First, what's the GPS? Second, fail what? And Карл third, класно who the проносся, fuck are you? одразу як переїхав, бляха, знову пригород. One more thing. Одразу This начапів baby's got одіння, four-wheel як steering реднек instead of a некий став. handbrake. Good luck. Так, за нітро, до речі, дякую. Лепше за 6.30. Ну, може, отримається, не ведаю. О, до речі, тут уже майомість можна набувати. Але улічваючи, що ви у мене все гроші забрали, набить не отримається. Блин, мені здається, я шмат часу змарнував, покуль на гору подимався. Ё-моё. О, гэта з нейкай... Ой, гэта з нейкай місіі, мне здаецца, месцы. Стоп, а куды далей? Ой-ой-ой! Блять, як так-то? Ну... Ну як так-то? Бляха, зараз же не поспеем. Бляха, так добре починали. Як так атрымалася? А, гудзець? Пачакайце, стоп. А як гудзець? А, окей. Бляха, я чамусьці не подумал. Ё-моё! А что вы зрабілі? А, окей. Ну, уже было неважно. А куды мне патрэбна? Я неяк далёка уехал. Стоп, я не у той бок бегу. Стоп, а як адсюль здрыснуть-то наогул? Дзе я? Ой, не, ведаеце што? Зараз паўгадзіны просто будем шукаць выйсце. Так, а сцену мы поглядели? Я зразумеў, все, поехали. Так, кажаце, трэба гудзець. Ё-моё.
Блядь, дарма я это. Божух. Прикольно. Ой-ой-ой, стоп, мы попереднім разом недзе тут зафейлили. Боже. А як так-то? Не-не-не, бляха, знову ледь звалився за горки. Так, я попереднім разом недзе тут упав, так? Ай-яй-яй-яй. Переворачивайся. Переворачивайся. Тихо. Боже, ё-моё. Сподіваюся, я не перешкодив? Не. Вы не нашкодили. Не перешкодили. Стоп, блях, это зараз. А что такое? Все мне. А, у меня скончился гэты буст. Никуля, здоров. Боже. Ё-ё-ё. А, стоп. Что такое? Витанышки, витанышки. Трайхардин. GTA лет без вида? А что, не было вида? Не, мусил быть с вида. Не ведаю, може нешта забагавала. Я, до речі, по нейкай причине не могу яго перезапустить. Ё-моё. Сподіваюся, я не перешкодив? Стоп! Куди мне? Нормально, доехали. Okay. Boss was О, right about ми на you. першому Boss will місці. be in touch. Отрымалася. Найс, заховуємося. А де заховуватися? Так, почекайте, стоп. Дайте я перезапушу, може обновлю сторонку? Ведаеце что? Так, я ще раз проиграю. Алерт гэта? Просто каб упэўніцца, что там... А, не, ну вось, ёсць відэо.
Спадзяюся, я не перашкодзіў. Все ёсць. Що такое? Ты чаго мяне тэгнула? Так, ведаеце што? Всё, мы гэту місію скончылі. Хто тэлефануе ўвесь час? Who the fuck is this? Son, get back to the ranch, and I'll explain everything. And I mean everything. Can't you just tell me now? I guess not. 3 разы яго паглядзеў. Ну, тыпу, 3 разы лепей, чым 0 разоў. Вось што я думаю. Так, усё, захаваліся. Метак на мапе няма, чога няма. Пакінуць гульню. Так, спадарства. Пачакайце. Стоп, гэта не тое. Я нешта не тое браў. Всё, я... Ну, тыпу, гэта 5-я гадзіна, я ўжо стаміўся, я хачу крыху адпачыць. GTA шмат не бывае, я не магу больш, всё, у меня уже крыша едзе. Я прыйшла, стрым скончыўся, ну атрымоўваецца, што так. Выбачаюся. Дзякую вам усім. Дзякую. Я не ведаю, як вы ўвогуле пратрымалі, асабліва той момант, калі мы праходзілі місіі аўташколы, гэта некая жуда была поўная. Завтра Фоллэдж бегаць, 3 адпачыць. Так, завтра Фоллэдж, дарэчы. Завтра 76-й Фоллэдж, будзем у онлайне ганяць Nine Ravens Cemetery. Так. Давайте паглядзім, да каго можна з рэйдам завітаць. Бачу Шаграэля. Акрамя Шаграэля, нехта яшчэ стрыміць зараз. Адкажы мне на паведамленне. Добра, зараз. Я якраз зараз скончу стрым і... Карацей, я стартую рэйд на Шаграэля. Гайз, дзякую яшчэ раз усім, хто сёння быў. Я пайшоў адпачываць, вас скідваю на Шаграэля. Яшчэ пабачымся і да сустрэч.